і будуць каментаваць гэтую падзею ў студыі ўжывую. Захвочваю і вас далучыцца да нас і пісаць на наш кантакт, ці ўвогуле патрэбны парад, ці патрэбна гэтае свята і як вы да ўсяго гэтага ставіцеся. Пачынаем. Президент Республики Беларусь, главнокомандующий вооруженными силами Александр Григорьевич Лукашенко. Поздравляю вас с Днем независимости Республики Беларусь! Выходите, и мы проведем угодную акцию. Живи Беларусь! Средств на это жалеть не надо, тем более это не такие уж большие средства. Я люблю праздники, мне нравится. Демонстрировать какую-то военную мощь нужно где-то в других местах. Адмысловае выданне да Дня незалежнасці на Белсаце. Мы працуем ужывую, шаноўнае гаспадарства. Заахвочваю ўвесь час таксама далучацца да нас і пісаць вашыя меркаванні. Усё гэта будзем агучваць у эфіры. Госці з'явяцца неўзабаве. Цяпер адразу ж пераносімся ў сталіцу. Там працуе на месцы наша карэспандэнтка Вольга Чайчыц, якая там і якая размаўляе і сочыць за ўсім, што адбываецца, і таксама ведае ўсе падрабязнасці, ёй слова. Добрый день, паважанае гаспадарства. Зараз мы знаходзімся каля дома Міколы Статкевіча. Ён толькі што выйшаў з дзвярэй свайго дома для таго, каб накіравацца на Кастрычніцкую плошчу на акцыю, якая запланавана о 2 гадзіне. Справа ў тым, што папярэднія акцыі, якія адбываліся, на іх патрапіць гаспадар Мікола не мог. Яму перашкаджалі сілавыя структуры, таму зараз ён вырашыў ехаць разам з журналістамі і запрасіў журналістаў розных незалежных выданняў сюды. Таму мы і пачынаем наш эфір тут і будзем суправаджаць гаспадара Міколу да самой Кастрычніцкай плошчы. Калі раптам будуць нейкія затрыманні, мы будем гэта ўсё паказваць, адсочваць. Ну а зараз давайте паслухаем, што кажа гаспадар Мікола, які толькі што выйшаў да журналістаў. Не актуальныя, таму што падзеі мінулай вясны паказалі, ў чарговы раз паказалі, што Беларусь знаходзіцца пад унутранай акупацыяй. Гэта другая тэма. Гэта, па сутнасці, працяг кампаніі «Улада народу». Вот дэмакратыя, народная дэмакратыя робіць краіну належачай народу. І, урэшце, яшчэ адна тэма. У нас вельмі лёгка можа унутраная акупацыя перайсці ў знешнюю, таму што гэты рэжым прадажны, несамастойны, і зараз зноў гэтыя вайсковыя вучэльні, і ў выніку гэтых вучэнняў мы можам атрымаць тут па факту тысячы замежных вайскоўцаў, а потым згубіць незалежнасць, атрымаць знешнюю акупацыю. І гэта таксама тэма сённяшняй акцыі. І, безумоўна, нас не могуць не хваляваць тыя сацыяльныя выпрабаванні, пад якімі зараз знаходзіцца беларускі народ. Нас не могуць не абураць спробы ўлады перакласці все цяжкасці, эканамічныя цяжкасці на плечы людзей. Спробы ўлады залазіць уже нават у кішэні да будучых пакаленняў, лезучы ў пазыкі. Вось гэта тэма. Ёсць яшчэ адно вызваленне, але дзякаваць Богу, тут уже ёсць зрухі. Напалохаўшыся гэтай акцыі, напалохаўшыся пратэстаў перад парламенцкай асамблеяй ОБСЕ, улада вызваліла 35, на працягу ўсёй вясны, і зараз 35 арыштаваных маладых мужчынаў па справе патрыётаў. Але яны не вызвалены до конца, большасць з іх знаходзіцца пад падпіскай аб невыездзе.
і па сутнасці ў статусе закладнікаў. Яшчэ ёсць палітвязні, яшчэ ў Дурнах у нас знаходзіцца некалькі чалавек афіцыйна прызнаных палітвязнями. Так што гэта таксама тэма, таксама вызвалення. Ну, так званы комбік. Ён пабываў у КГБ, вернуты Сергею Кунцевичу. Ну, я разбираў, глядзеў, там нібыта ніякай засады я не знайшоў, але ж зараз ніхто не гарантуе. Я сам на этот раз не хочу, я уже, даруйте, ко мне так виноват вертовыми сябрамі, і Сергей Кулінівич, Сергей Кунцевич, і іншыя, калі людзей за спроб дапамагчы арыштоўваюць і хапаюць. Я не выключаю, што я тут нешта не дагледзеў, там ёсць нейкі маячок. Ну, дыхай он прывядзе да мяне, я і так пад наглядам. Я уже не хочу больше рызыкаваць чужой свабоды. Таму мы з ім пойдзем, там добрая музыка. Адразу я там включым, паслухаем, каб людзі бачылі, не баяліся, прыходзілі. Таму што сёння наша свята, это наша краіна, наш горад і наша свята. І это спробы маніпуляцыі, крадзяжа этого свята. Мы можем это свято только узбагачать. Я сегодня прочитал, что, оказывается, в этот день Минск был вызволены у 1665 году. Так само вызволение, бачите? Так само с оккупацией. Ну что, зараз мы можем напевно уже рухатися. Ну, як скажете. Зараз будемо сідати у машину, таксі і розмовляти з господаром Миколом по дорозі про саму сьогоднішню акцію, чому вона проводиться. Ну і ми сідаємо. Так, я в багажник это могу поставить, так? Мікола Статкевич выбіраецца на акцыю, арганізатарам якой ён з'яўляецца. Безумоўна, будзем пераносіцца на месца падзеяў і сачыць за тым, што адбываецца ў Менску. На месцы працуюць нашыя карэспандэнты, па гэтаму будзем інфармаваць, будзем у курсе ўсяго самага гарачага і актуальнага. А ў нас у студыі першы эксперт Руслан Шошын, журналіст выдання «Жэчпасполіта». Вітаю. Вітаю. Вось Мікола Статкевич арганізуе акцыю. Яшчэ невядома, у якой атмасферы гэта будзе адбывацца, але пытанне пра мэтазгоднасць увогуле такой акцыі, можа, на пачатак. Ну, шчыра кажучы, то я такіх выразных мэтаў не бачу, таму што я паглядзеў на заяўку, прынамсі тое, што ёсць даступная на харты, падаецца, была вось інфармацыя аб тым, што галоўная мэта. Галоўнай мэтай, вось, кажуць, з'яўляецца тое, каб не дапусціць да супольных расійска-беларускіх вучэнняў Захад-2017. Ну і, ў прынцыпе, больш такіх выразных нейкіх мэтаў ці пастулатаў я не чуў. Ну, акрамя, канешне, дэмакратыі, свабоды, правоў чалавека, вяртання ўлады народу. Гэта вельмі важныя пастулаты, вельмі істотныя, але ўсё ж такі ці гэта як бы адпаведнае месца і ці адпаведны момант, таму што тут вось мы бачылі, як адбывалася ў Расіі акцыя Навальнага, напрыклад, вельмі падобная сітуацыя, калі пратэстоўцаў, людзей, якія маюць пратэстацыйныя такія настроі, іх запрашаюць на нейкія такія афіцыйныя ўрачыстасці. Толькі што з гэтага вынікае? Вось ці будзе нейкая каардынацыя гэтага пратэсту, ці магчыма яго каардынаваць, ці магчыма пазбегнуць правакацый, якія могуць быць з боку ўладаў, калі мы кажам аб тым, што вось як можна дыскрэдытаваць апазіцыю. Ну вот трэба знайсці нейкую групу людзей, якая пачала б нейкіх там рабіць бойкі, яшчэ нешта. Ну, не будзем даваць рады ўсё ж такі ўладам. Я думаю, што яны і самі могуць ведаць, як гэта рабіць. Але зараз на момант перанясемся ў Менск, зноў жа Мікола Статкевич там збіраецца на акцыю ў дарозе, а Вольга Чайчыц побач ёй слова. Зараз мы знаходзімся ў таксі, чакаем, пакуль усе іншыя журналісты, якія таксама едуць і суправаджаюць гаспадара Мікола. Вось уже ёсць калона, мы едзем на 5 машинах, рухаемся ў бок Кастрычніцкай плошчы, дзе сёння мусіць адбывацца акцыя, якую арганізаваў гаспадар Мікола. Беларускі нацыянальны кангрэс. Беларускі нацыянальны кангрэс. І едзем таму, што журналісты даюць нейкую надзею на тое, што на гэты раз гаспадар Мікола зможа дабрацца да Кастрычніцкай плошчы. Распавядзіце, як вы лічыце, чаму сёння вас не затрымалі, не прыйшлі, не ўламаліся ў дом, як вы лічыце? Ну, па-першае, я просто ўжо занадта раней
нашмат раней перастаў выходзіць з дому. Просто, каб не, яны любяць гэтыя рэчы рабіць таемна. Перед 25-м я спрабаваў просто схавацца. Вось у знаёмых гэта адбылося. Потым вельмі драматычная падзея для гэтых людзей, якія мне дапамагалі. Сергей Кулініч, Сергей Концевич былі затрыманы і сидзелі в СІЗО КГБ. Перед затрыманні Кулініча збівалі, Концевича катавалі электрошокам, каб даведацца, дзе я. А Концевичу яшчэ падклалі да машыны, дзе ён схаваў размасцяльную тэхніку каля Акадэміі навук, некія там бутэлькі, кшалкі, коктейлі Молотова, паказалі это по СТВ. Таму перед 1 траўня я ўжо, кажуць, прошу там заставацца дома, але я за 4 дні, калі не памыляюся, думала, що ёсць дастаткова бяспечна. Я ішоў па горадзе, мне просто там банальна захапілі. Суткі таксама не прызнаваліся, дзе я знаходжуся, но потым уже сказалі родным, што я знаходжуся на крэсце, в цэнтры ізаляцыі правапарушальнікаў. Ну а вы сёння чаму не А сёння я не выходжу з вуліц на вуліцу раз. Ідці на брутальнае затрыманне, ладзіць штурм майго дома. Перед сессией парламентской ассамблеи ОБСЕ, мабуть, это занадто дорого. Потому что после гэта разлічваць на некие кредиты владзе не выпадае. Як я уже казав в интервью вашему каналу, або диктатор, або попрошайка. Або ти просиш во всіх гроші і там перед імі там пригинаєшся. Ну, або ти, коли диктатор, то бути самостойним. А яка самостойність у нашого колгаса? Колгаси завжди на дотації жили і живуть, а без них не можуть. Скажіть, який сенс сьогоднішньої акції? Що ви бачите? Для чого ви скликаєте людей? Я думаю, что тут ключевым лозунгом, мабуть, сегодня день вызволения. И есть вызволение себе от страху, вызволение краины от внутренней оккупации, недопущение внешней оккупации. Все то, что больше короче можно сказать словами уладу народа. Мы домоглись самым подрыхтовкой этой акции, самой информационной кампании вызволения усіх арештованных по справе патриотов. Уже сама подрыхтовка для этой акции, и она уже имела, скажем так, великую користь для наших громадянов, які незаконно были схоплены ни за что, по сути. Так что, бачите, влада боится, реагує, але занадто шмат дозволить себе, мабуть, сьогодні, мені здається, не здоліє. Тому що, некие провокации там особистого характеру, типа незнакомые люди там и так далее, они это любят. Але зараз я не думаю, что так уже брутально не готові діяти. В будь-якому випадку Кастрицька площа вольна. Зараз ми з'явилися у студії телеканалу Білсат, і я ще раз нагадаю нашим телеглядачам, які тільки зараз нас побачили. Я нагадую, что мы едем с Миколом Статкевичем на Кастрычніцкую площу, где мусить отбыться акция. Ольга Чайчыц працуе ўвесь час на месцы падзеяў. Будзем ўвесь час таксама гаспадарства пераносіцца ў сталіцу і сачыць за развіццём падзеяў. Мікола Статкевіч, галоўны арганізатар, як і Беларускі нацыянальны кангрэс, рыхтуюць акцыю на Кастрычніцкай плошчы, а Александр Лукашенко сёння прамаўляў і хваліўся баяздольнасцю беларускага войска і казаў, што гатовая наша краіна, хаця і мірная, аддаваць адпор на ўсіх кірунках. І вось гэтая прамова, можа, таксама пытанне, Руслан Шошин, нагадваю, гаспадарству, журналіст Жэчпасполітай з намі. Гэтая прамова Александра Лукашэнкі, вось сёння калегі ў Ньюсруме казалі пра гэта, яна досыць савецкая такая. Нічым не адрозніваецца ад прамоваў такіх камуністычных партыйных номенклатурных. Тут нічога дзіўнага няма, таму што сітуацыя не мяняецца на працягу апошніх 25 гадоў, калі я не памыляюся.
што нічога не мяняецца. Дзень незалежнасці, гэта ж трэба разумець, што такое дзень незалежнасці. Дзень незалежнасці асабіста для мяне гэта ж не толькі нейкая знешняя незалежнасць ад нейкіх знешніх фактараў, там Расія, імперія і так далей. Дзень незалежнасці гэта таксама і ўнутраная незалежнасць, гэта ўнутраная свабода, ўнутранае пачуццё нейкай часткай вось гэтага грамадства. Гэта грамадства свабодным не з'яўляецца, таму няма гэтай свабоды, нідзе яна не праяўляецца, ні на адзіным нашым вось штодзённым жыцці нідзе свабоды гэтай няма. Таму як бы адзначаць дзень незалежнасці, то ў прынцыпе можна адзначаць 25 сакавіка, вось гістарычная сімвалічная дата. Так, гэта так больш сімвалічна. Як няма незалежнасці? Вось Мікола Статкевіч, бачым зараз гэтую карцінку з нашымі карэспандэнтамі, едзе ў аўце, ёсць незалежнасць, можна ехаць, не затрымалі яго, і мяркую, што будзе акцыя нейкая на Кастрычніцкай плошчы. Не, ну, канешне, я не кажу аб тым, што не можна хадзіць, не можна ездзіць і не можна размаўляць. Гэта ж 21 век, вядома, мы жывем у Еўропе, і ад гэтага мы нікуды не дзенемся. А я кажу пра незалежнасць унутраную, пра пачуццё людзей, пра свабоду нейкую, пра права выбару, права голасу, які не лічыцца ў Беларусі. Таму тут Але не лічыцца ў Беларусі у якім значэнні? У значэнні, што ты ідзеш на выбары і твае галасы не лічаць, гэта адзін момант. Але, напрыклад, размаўляць па-беларуску хіба ніхто нікому не забараняе ў нашай краіне, але чаму людзі гэтага не робяць усе? Ну, дзіўна гэта было б сёння дамагацца ад беларусаў пачаць размаўляць па-беларуску, калі у нас 14% школаў беларускамоўных. Гэта статыстыка, можам казаць пра нейкія там тэндэнцыі, беларусізацыя. Гэта моладзевыя акцыі, моладзевая нейкая там, скажем так, адзінкавыя рухы, якія вельмі спрыяюць нейкай там папулярызацыі беларускай мовы. Але на дзяржаўным узроўні беларуская мова, яна маргіналізаваная, няма, звароты пішуцца па-расейску, абарот дакументаў вядзецца па-расейску, у палаце прадстаўнікоў прамаўляюць па-расейску, беларускія дыпламаты гавораць па-расейску. Гэтага нідзе няма. 14% школаў. Адкуль ім узяцца гэтым беларускамоўным вучням? Канешне, калі ўсе іншыя вядуць сваіх дзяцей у расейскія школы, таму што у нас вышэйшыя ўстановы ўсе расейскамоўныя, таму і бацькі арыентуюцца на гэту масавую культуру. Спадар Руслан, але вось вяртаючыся да сённяшняга свята, беларускі дзень незалежнасці, ці ўсё ж такі ён не да канца беларускі? І ўвогуле, ці ёсць вось асабіста для вас такое пачуццё святочнасці сёння? Не, бо я ніколі не святкаваў дзень незалежнасці. Калі, скажем так, дайшоў да нейкага свядомага ўзроўню, то пачаў святкаваць 25 сакавіка. Але гэта такое свята сімвалічнае, і которое мела значэнне на такая першая спроба беларускай дзяржаўнасці. Гэта так. Але дзень незалежнасці 3 ліпеня, вот я сябе памятаю, калі я жыў у Беларусі, скажем, настала. Я нават не разумеў, што гэта значыць у прынцыпе, таму што, як і большасць, пэўна, беларусаў не разумее, а з якой гэта нагоды, ад каго мы незалежныя, ад фашыстаў, ад немцаў, але што тады з гэтай беларускай дзяржавы, якая паўстала пасля Савецкага Саюзу, ці мы адышлі ад Савецкага Саюзу, ці не адышлі, гэтага няма, не зрабілі падзелу гістарычных нейкіх перыядаў і не зрабілі прыярытэтаў вось гістарычнай палітыкі Беларусі, гэтага няма, таму што усе моманты, якія звязаны з скажем, з незалежнасцю пасля савецкай імперіі, яны Лукашэнкам так далікатна, скажем... Спадару Руслан, мне падказваюць, што трэба перанесціся ў Менск. Мікола Статкевіч ужо спынены. І зараз пераносімся туды і паглядзім, што там адбываецца на месцы падзеяў. Вось можна назіраць цяпер, што адбываецца. Даішнікі спынілі, і Вольга Чайчыц, наша карэспандэнтка, распавядае. Пакуль разбіраюцца з кіроўцам і спадар Мікола выйшаў з машыны, мы ідзем таксама за ім. Мы не будзем чакаць, што да ім будзе рабіць, таму проста-напрост ідзем за спадаром Міколам. Усе іншыя журналісты таксама выйшлі, будуць зараз сачыць, што адбываецца. Спадар Мікола цягне з сабой торбу вялікую, гэта гукаўзмацняльная апаратура, проста
што мінулы раз, калі ён прасіў кагосьці даставіць апаратуру, у людзей былі праблемы, таму на гэты раз ён вырашыў ісці сам у адказнасць браць на сябе. Что они вам кажут? Ну ничего не кажут, я не возглавляю. А, машины спинили, да? Машину спалили. Є що збиратися? Є що збиратися? Где еще ваши машины нет? Зараз пакуль што чакаем, калі збяруцца усе іншыя журналісты, уся група, таму што некаторыя на сваіх машынах яны вымушаны зараз пакінуць гэтыя машыны, так як мы былі на таксі, мы проста выйшлі з таксі і будзем дабірацца да Кастрычніцкай плошчы самастойна. Я покинул свой мобильный. У кого-нибудь есть З машыны мы выйшлі па той прычыне, што таксі, на якім мы дабіраліся, спынілі супрацоўнікі ДАІ. У выніку спынілі ўвогуле ўсю калону, якая ехала за намі. І пакуль супрацоўнік ДАІ разбіраецца з кіроўцам таксі, мы проста выйшлі, бо мы ніяк не звязаныя, і ідзем цяпер у бок Кастрычніцкай плошчы за Міколам Статкевічам. Я сзади машину ехал. 294 303. 294 303. Скажите, что Краун Плаза. Ну, можно сказать, Краун Плаза, где я, да. Спадар Мікола, пракаментуйце, вот што зараз адбылося спецыяльна Нас вылавілі вас. сопровождают, безумовно. Это проблема, яка не в этом, але, ну, добре, что мы выехали с запасом. Як ви лічыце, ці удасться Даже вам добре, добрацца? что выехали с запасом. Вы все-таки в такси? Очень собираюсь взять такси. Давайте. Собираюсь взять іншую машину. Нам недалеко, але мы заплатим нормально. До Кастрычской площади. Зараз спадар Мікола знайшов інше таксі, і ми сядаємо у наступну машину, яка просто нам потрапилася по дорозі. Белсад. Даже не реклама. По Энгельсе, там у Кастрычской площади. Спыните. Ось ми знову змінили автомобіль, і тепер другая вже спроба добратися до Кастрычніцкай площі. Так само ми поки що ще стоїмо, чекаємо, коли усі інші журналісти сядуть у таксі і будуть їхати за нами. І каб контролювати, що відбувається, яким чином будуть перешкоджати спадару Міколу добратися до самої площі. Минимальная поездка. Секундочку. Пакуль што сюды пад'язджае яшчэ адзін аўтамабіль з ДАІ, мы бачым. Не, ён прайшоў міма. Милиция. Міліцыя, не ДАІ. І мы едзем далей. Пакуль што едзем. Як вы можете пракаментаваць тое, што толькі што адбылося? Ну, безумовно, за нами надзирают, за нами есть наружное надзирание. Я привык, уже звыкся. Она вот когда пост стоит там недалеко. Так что, ну, так спроба такая не вельми переконавчая перешкодить, але бачите, ми до того подрихтовані. Вот, дякуючи вам, от, Мліку. Каб вас не було, мабуть, мене там окажуть. Не випустили з тої машини. А тепер ми можемо спокійно доїхати ближей. Коли будуть тише спиняти, ну, підемо трошки. Чаго чакаеце? Вот колькі вы плануеце, што мусіць прыйсці людзей, колькі... Я спадзяюся, што я буду. А як іншыя людзі? А гэта ўжо іх выбар. Калі будзе мала людзей, які сэнс тады ў правядзенні падобных акцый? Я думаю, сэнс вялікі, таму што калі грамадства не супраціўляецца несправядлівасці. Прабачце, што я вас перебіваю, зноў нас спыняюць супрацоўнікі ДАІ, таму мы адварочваем камеру. Зноў выходзіць? А представьтесь, калі ласка. Можете представиться? Так, я, наверное, выйду. Не, сказать мы не будем чекать, коли нам будут працовники ДАИ представляться. Мы зараз выходим. Багажничек там открыть. Вы уходите, да? 10 рублей.
Так. Тебе чёрт хватит. Давайте так, десятку. Знову автомобіль спинили супрацовники ДАІ, тому ми виходимо. Господар Микола забирає глюкозно-сигнальну апаратуру, і я так лічу, що вже будемо йти піші. Дякую вам. Як бачимо, супрацовники ДАІ стоять просто повсюдно, на всіх скрижуваннях. Там, де ми їдемо, проїжджають увесь час супрацовники міліції. Інші журналісти тільки з нашої Ніви ще залишилися з нами, інші десь згубилися, невідомо, ці їх спинили ДАІ, ці просто не змогли проїхати. Тому поки що супроводжаємо господара Миколу ми. Там, Микола, я ще хотіла у вас запитатися. А як ви лічите, чому немає? А, зараз. Я не бачила, що це таке. А, зараз ми не в ефірі. А, у ефірі. Чуєш? Зараз ми йдемо просто пішо по вулицях Менського по Кострижницькій площі. Вулиця Леніна зараз, як бачимо, тільки що нас спинили вже другий раз, другу машину супрацовники ДАІ, тому тепер вирішили добиратися самостійно. Так, Микола, а розповідіть, тому от не було захопу, звичайно, ж вони насилають там хлопців. Тому що є ви. Тому що є ви. Всі подлі справи робляться у заявниці. Тихо. Є ви. Я недавно звернувся до вас за допомогою і вдячний вам, що ви. Все було поїхало. Меня могли не потримати недовго на несколько магазинов. Они сказали, что он сховался чи что. Как потом вдалося доїхати. А зараз є ви, я не керуюсь операцією. Микола Статкевич накіроўваецца на Кастрычніцкую плошчу ўжо літаральна у некалькіх кроках ад яе. Таксама на месцы працуюць нашыя журналісты, а мы у студыі з журналістам Жэчпасполітай Русланам Шошыным абмяркоўваем усю гэтую справу. І вось як гэта можна каментаваць? Адну таксоўку затрымліваюць, другую таксама затрымліваюць, але да плошчы Микола Статкевич набліжаецца. Вось ужо, як бачым на карцінцы з Менску, ну, хвіліны 3 засталося да плошчы. Что можно сказать? Ну, можно сказать, что, в принципе, улады, магчыма, сёння зробяць нейкі такі, скажем так, святочны падарунак. Святочны падарунак, што вось, ну, прыйдзіце, збярыцеся, паглядзім, што з гэтага атрымаецца. Магчыма, у іх ёсць нейкі свой план на гэта. Але ўсё ж такі спадзявацца там тысяч людзей, ну, я думаю, не варта. Таму што, ну, вот, калі вяртаешся да гэтых святаў, у Беларусі няма ніводнага свята нацыянальнага. Вось я падумаў, што якое ёсць свята ў календары чырвонае, каб было свята свабоднае ад працы, звязанае з нацыянальнай гісторыяй і з нейкімі падзеямі Беларусі менавіта, не савецкай гісторыяй. І сёння такога свята няма. Вось у Польшчы, напрыклад, шмат розных камуністычных святаў замянілі на рэлігійныя. І у Польшчы вельмі шмат рэлігійных святаў, якія свабодныя ад працы. Вось. У Беларусі такога няма. Нават на другі дзень Божага нараджэння трэба ісці на працу. Ну, вось у чым праблема, так? Вот мы сёння бачым, што 3 ліпеня это ж таксама савецкае свята. 9 мая гэта ж таксама савецкае свята. І ўсё, што не ёсць сёння ў Беларусі, то іх вельмі мала гэтых святаў. Дарэчы, беларусы шмат працуюць і магчыма, таму і няма як бы такой
нацыянальнай як бы свядомасці, што мы святкуем і з чым гэта звязана. Святкуецца гэта на працягу ўжо дзесяткаў гадоў. Шмат хто памятае старэйшае пакаленне гэтыя святы з савецкіх часоў, нічога не мяняецца ў прынцыпе, нічога новага не з'явілася, няма ніякага свята. Вот у Расіі там з'явілася, падаецца, гэта свята адзінства расійскага, але ў Беларусі нават гэтага не з'явілася, нічого новага не прыдумаў Лукашенко. Гэта ўсё савецкае. Ну вось таксама савецкае свята, савецкія сцягі, таксама па сутнасці, так, якімі упрыгожана беларуская сталіца. На плошчы вось мы зараз маем таксама карцінку з плошчы, можна назіраць, што адбываецца. Там наша карэспандэнтка таксама Кацярына Андрэева, і ёй аддамо хіба слова на момант. Мусіць пачацца акцыя пратэсту. Шоу Белсату. Мы знаходзімся ў Менску на Кастрычніцкай плошчы. Менавіта тут о 14-й гадзіне запланаваная акцыя, якую анансаваў экс-кандыдат у прэзідэнты палітык Мікалай Статкевіч. Проста цяпер ён разам з нашай здымачнай групай набліжаецца да месца правядзення акцыі. Асноўнай павесткай дня Статкевіч назваў патрабаванне адмяніць сумесныя расійска-беларускія вучэнні Захад 2017, якія маюць адбыцца летась. Тут просто цяпер знаходзяцца незалежныя журналісты, літаральна некалькі актывістаў, вельмі шмат праваахоўнікаў у цывільным. Пакуль што нельга сказаць, што тут канцэнтруецца значная колькасць людзей, і паглядзім, як сітуацыя будзе развівацца далей. Кацярына Андрэева працуе на месцы, як бачым, спадарства няшмат людна на плошчы, і сапраўды будзем спадзявацца, што яшчэ да пачатку крыху ёсць часу, магчыма, людзі з'явяцца. Ну, я б на месцы Статкевіча не разлічваў на тое, што праз вулічныя акцыі гэта добра, але трэба мець нейкія канкрэтныя нагоды, канкрэтныя мэты, канкрэтныя пастулаты. Ну, канкрэтны пастулат ёсць супраць сумесных вучэнняў Захад 2017. Так, толькі трэба гэта патлумачыць беларусам. Большасці вось гэтай большасці, так скажем, гэта вось якія глядзяць тэлебачанне расійскае, глядаць тэлебачанне беларускае, якія чытаюць там парталы моладзі, трэба гэта патлумачыць, якая цікавіцца зусім іншымі рэчамі, не вучэннямі, ні танкамі, ні гэтымі парадамі. У іх зусім іншыя. Апошнія перформансы некаторых беларускіх блогераў гэта паказалі, чым цікавіцца беларуская моладзь. Вось трэба пачынаць працаваць з людзьмі. Што можна зрабіць наконт вось гэтых вучэнняў? Можна пачаць... На карцінцы яшчэ мы можам бачыць, Руслан, перарываю, выбачаюся, але бачым людзей у цывільным таксама, у чорнай вопратцы, вось калі ласка, яны ідуць літаральна за Міколам Статкевічам. Ахоўваюць. Ахоўнікі, так званыя. Бачым, што адбываецца цяпер. Пагэтаму будзе досыць складана, магчыма, праводзіць гэтую акцыю, бо службы таксама рыхтаваліся. Нашай кампаніі «Улада народу», таму што з гэтай праблемы, з-за адсутнасці у сапраўднага народаўладдзя, нармальных выбараў, усе нашы праблемы. Все астатняе вынікае толькі з этого. Таму сёння мы будзем патрабаваць вызвалення Беларусі з-пад унутранай акупацыі і будзем пратэставаць супраць спробаў знешняй акупацыі. А ці ёсць у вас нейкі канкрэтны план правядзення акцыі? Ёсць. Ён тут. Скажите, калі ласка, вот эта внутренняя оккупация, что вы маете на увазі? Маецца на ўвазе банда, якая захапіла ўладу ў нашай краіне, якая даўно не праводзіць ніякіх выбараў, якая толькі імітуе, сама сябе перапрызначае праз нейкі выбарчы цырк, які толькі падобны на выбараў. Яна, эта ўлада, не залежыць ад народа, і таму яна вядзе сябе як у акупаванай краіне. Мінулай вясной мы гэта ўбачылі. Але, як я кажу, або дыктатар, або папрашайка. Не можаш наладзіць эканоміку, папрашайка, ну тады вот так вот зрабі і трывае нас. Гэта наша плошча. Мы яе адваявалі 1 мая, дзякуеш тым, хто быў, это адбылося без мяне, і мы будзем сюды выходзіць і выходзіць, бо мы хочам мірных пераменаў. Мы не хочам гвалту. Лепш нас да гэтага не даводзіць. Лепш сесці з намі, пагаварыць і падумаць, як мы будзем вяртаць уладу народу. Тады мы падумаем, мо некія гарантыі там дамоў, там мы ж
не злые люди. Я особливо нікому помстити не збираюся. Так ви діалог пропонуєте? Безумовно. На усіх попередніх... Нават з бандитами, які захопили закладників, вядуць перамовы, бо трэба вызваць людзей. Безумоўна, гэтая банда значна больш для мяне страшная, крывавая, тому што она цэлы нармальны народ уже 20, амаль 3 гады трымае ў закладніках. І выкрадае, забівае, хлусіць, забірае будучыню наших людзей. Сотні тысяч з'язджаюцца адсюль, ледзе ў кішэню да наступных пакаленняў. Але мы гатовы весці перамову. Хай ідуць ціха. Мы не хочам вайны, не хочам крыві, не хочам згубіць дзяржаўнасць у выніку гэтай вайны. Таму мы будзем ціснуць і ціснуць. Сёння важна яшчэ раз паказаць, што мы не спынімся, што гэта наш горад, наша краіна, і мы будзем сюды выходзіць. І гэта акцыя, кожная акцыя рыхтуе наступную. Наступная акцыя будзе праводзіцца ў верасні. Падчас папярэдніх акцый вясной вас прэвентыўна затрымлівалі. З чым вы звязваеце тое, што сёння вам удалося дайсці да плошчы? Два моманты. Перша, дзякую журналістам, якія вялі наўпростую трансляцыю майго руху з дому. Таму што все подлыя рэчы робяцца в тайне. Безумоўна, каб я пашоў там за 3 дні гуляць па горадзе, то, мабыць, недзе я знік, а вам бы сказали, что сведений не имеется, а его наличный, наверное, куда-то спрятался. Але я уже с дому не выходил, и я запросил журналистов, и хотя машину, такси, якое я ехал, двойчы спыняли, ну, розное такси, бо мы меняли. Урэшце апошнюю частку шляха пришлось идти пешки. Але я тут, и тут еще дзейнічае другі фактор. 5-го пачынаецца парламенская асамблея АБСЕ тут у Мінску. І тут уже або брутальныя метады і грошай не дадуць, ну або придется трываць, або попрашайка, або дыктатар. Трэба выбраць. Хочаш бы дыктатарам, наладзь эканоміку, каб яна была канкурэнтнай, эфектыўнай і так далей. Але калгас не ўмее, бо старшыня калгасу. А калгас заўсёды будзе на датацыях. А что у вас в сумке? Гукаўзмацняльная тэхніка. Я яе праз хвілінаў 7 включу, там акумулятор буду экономить. Ніхто не спрабаваў забраць у вас гэту тэхніку? Я выходил с таксовки, забирал свою сумку и садился в іншу. ГАИ, боже, спыняє же кіроўцу, а не пасажиру. Я правы іх ведаю. Але бачите, вам було так тяжко тут доїхати. Саме білоруси так само бояться прийти на пошту на зустрічу з вами. Безумовно, тому що 23 гады людей полохають, сажають. Акрамя того, перші гады люди сопротивлялися, а потім наступає такий ефект привикання. Яны привыкаюць, губляюць надзею і спрабуюць выжыць паасобку. Зараз мы спрабуем зноў гэту надзею адрадзіць. Зараз паказаць ім шлях, метад, спосаб і прыклад. Як ставіць до заклику жена напажняка? Што? Як ставіць до заклику жена напажняка? Перад кожнай акцыяй узнікае багата троляў, гатовых на ёй пагрэцца, прарэкламаваць сябе. Я іх не каментую. Апарат глядзелі сьогодні? Як військовець можете оцінити? Я не глядзел. Я вот сейчас... Неужо вам не цікаво? Колькі у нас танков? Я вот сейчас в саде занимался физкультурой. Вы что? Это важно. Простите, пожалуйста, а чему-то посвящена акция? Я пропустил, да, не услышал. Я так, колькі ж разоў мне сегодня тут паўтараць. Гэта одна з серій акцый з кампаніі «Улада народу», «Власть народу», якую вядзе Беларускі нацыянальны кангрэс. Сёння она прымеркавана да афіцыйнага свята, потому что сегодня день вызволения нацистов. Цяпер тут знаходзяцца каля дзясятку актывістаў. Яны акружылі Міколу Статкевіча, і журналісты задаюць розныя пытанні. Нагадаю, што гэта акцыя пратэсту, анансаваная Міколай Статкевічам. Яму ўдалося дайсці да плошчы, хаця і былі пэўныя перашкоды, машыну спынялі. Мы будзем сачыць за развіццём падзеяў. Кацярына Андрэева, наша журналістка, працуе на Кастрычніцкай плошчы. І таксама, як бачым, спадарства ёсць там гэтак званыя ахоўнікі у нашых журналістаў, Міколы Статкевіча, які там. Дзякую, што вы пішаце ваши смс-паведамленні, пытаецеся, чаму мы не працуем студыя Белсат у вячэрні час, як раней. Спадарства гэта толькі летняя форма, толькі на лета мы зайшлі са студыі Белсат. Ужо ў восень, у верасні абавязкова вернемся ў вечаровы
новыя эфіры і чакаюць вас розныя сюрпрызы добрыя, будзем спадзявацца. І вось вы таксама пішаце, што нам парад не патрэбны. Читаю на мове оригинала: лучше пусть реально помогут ветеранам и старикам этими средствами, которые тратят на парады. У той же час ёсць смс-паведамленне ад нашага гледача з Украіны, з Херсону. Вітаю Беларусь са святам і жадаеце, каб квітнела наша славянская суседка. Ну, але ўсё ж такі з такім дзяржаўным святам будзе гэта складана. Ёсць яшчэ вашыя прапановы, каб Белсат дапамог вам. Абавязкова таксама буду перадаваць ваш кантакт. Вось такія ваши меркаванні, далучайцеся да нас, будзем увесь час сачыць за тым, што адбываецца на Кастрычніцкай плошчы. А ў студыі па-ранейшаму Руслан Шошын, журналіст Жэчы Пасполітай. Руслан, Мікола Статкевіч прапаноўвае уладам дыялог. Ці улады гатовыя да такога дыялогу? Значыцца, ну, калі па шчырасці казаць, то каб улады былі гатовыя да такого дыялогу, то яны павінны бачыць, што ёсць нейкая палітычная сіла, што ёсць сапраўды электарат, што вот сёння, напрыклад, прыйшло б там 15 тысячаў чалавек, ці прыехала б з рэгіёнаў, ці яшчэ б што. Ну, таму што людзі прыходзяць падчас выбараў, як ёсць выбары, людзі прыходзяць. Але сёння мы бачым, што нікога няма. Вось, магчыма, таму што не былі зразумелыя гэтыя мэты. Трэба збіраць подпісы супраць расійскіх базаў, трэба збіраць подпісы супраць вучэнняў, трэба з людзьмі размаўляць. Але вяртаючыся да пытання вось дыялогу. Была сітуацыя з Сярэдзічам, который сустрэўся з Лукашэнкам і пазней на ўсю краіну заявіў, і таксама мне па тэлефоне казаў, што Лукашэнка яму даручыў стварыць канцэпцыю круглага стала. І вось тады я лічу, што ў прынцыпе беларуская апазіцыя і Статкевіч у прыватнасці не выкарысталі вось гэтай магчымасці, нават, скажем так, медыяльнай магчымасці, каб парушыць, пацягнуць гэту тэму. Але ці ўлады не выкарыстаюць проста прадстаўнікоў грамадзянскай супольнасці і потым проста выкарыстаўшы адкінуць на бок? Чаму ад пачатку можна закладаць, што хто каго выкарыстае? Трэба зрабіць так, каб увайсці, паспрабаваць увайсці ў палітычнае медыа прастору. Ну, бо ўлады выкарыстоўваюць усіх беларусаў ужо больш за 20 гадоў. Ну, гэта зразумела, але гэта нічога не прынясе, і пераменаў не будзе, калі проста, скажем так, заклікаць да змены ўладу. І вот мы бачым сёння, сколькі людзей прыйшло мяняць уладу. Гэта правда, так, якую мы сёння бачым, гэта факт. Але што казаць пра тое вось ідэю Сярэдзіча, так, трэба было гэта пацягнуць, трэба было стварыць нейкі камітэт круглага стала, трэба запрасіць было інтэлектуалістаў, палітыкаў, грамадскіх дзеячоў. І калі Лукашенко у канцы канцоў гэта неяк спрабаваў выкарыстаць, ці саскочыў бы проста стварыць круглы стол без яго, круглы стол беларускага грамадства, пачынаць нейкія механізмы ствараць, уваходзіць у гэту прастору, нейкія канцэпцыі распрацоўваць. І не кажу пра аб'яднанне апазіцыі, але пра аб'яднанне нейкай інтэлектуальнай эліты, грамадскай эліты, палітычнай эліты, незалежнай эліты. Але таксама ёсць і страх, таксама ёсць і страх пэўны, і страх улады дэманструюць, напрыклад, сёння на дзень незалежнасці шляхам параду. І вось з намі на сувязі вайсковы аглядальнік Александр Алесін. Добрый вечар, спадару Александр. Ці дзень, дакладней, усё ж такі, прызвычаюся да вечаровых эфіраў, сапраўды. Спадару Александр, вось той парад, які вы сёння пабачылі, слова Александра Лукашэнкі, патрэбна гэта і для каго гэта патрэбна? Ну, здесь можно сказать, два адресата есть этого парада. Это прежде всего внутренний потребитель, белорусский народ. Ну и внешний, я думаю, прежде всего это наш российский союзник, ну и затем соседи наши. И я думаю, что первый пользователь – это белорусский гражданин, который должен видеть, что государство заботится о нем, о его обороне, что у нас есть все необходимое для защиты наших, так сказать, границ и защиты мирного труда, как говорит президент. Вот. И характер парада такой, потому что немножко новой техники и очень много техники советской старой модернизированной. Поэтому можно сказать, что если нет количества, то берем качеством.
Сапраўды, вось колькасцю так атрымліваецца і так гэта выглядала на гэтым парадзе. На момант цяпер перанясемся яшчэ на Кастрычніцкую плошчу ў сталіцы. Там бачым, як Мікола Статкевіч рыхтуе гукаўзмацняльную апаратуру. Таксама атрымалася прынесці гэта на плошчу, каб усё ж такі людзі маглі пачуць прамову. Так мяркую, ужо неўзабаве гэта адбудзецца і вельмі так назіраем за гэтай акцыяй. Нашыя калегі таксама там працуюць, а мы абмяркоўваем гэта ўсё ў студыі. Усё ж такі, не шматлюдна, так? Ёсць актывісты, большасць журналістаў таксама, і спецслужбы, якія масоўку робяць. Усё ж такі нават, вось назіраючы за гэтай акцыяй, якая не шматлюдная, якая не налічвае шмат людзей, чаму спецслужбы так на гэта рэагуюць? Чаму проста не заўважаць? Спецслужбы падышлі больш патрыятычна, чым, скажем так, людзі, якія павінны былі прыйсці туды. Яны прыйшлі, прынамсі, а не прыйсці яны не маглі, таму што такая сістэма, трэба назіраць. Ёсць загад не чапаць, ёсць загад, скажем, назіраць, паглядзець, што з гэтага ўсяго будзе. Яны бачаць усё зверху, яны назіраюць за перамяшчэннем людзей у Менску, на вуліцах Менска, за вакзаламі, за ўсім іншым. Ведаюць, дзе знаходзяцца нейкія рухы, якія варта недзе там нейтралізаваць. І яны не бачаць, што, я думаю, што рэакцыя такая ніякая, таму што, в прынцыпе, сёння людзей не будзе шмат. І гэта будуць тыя самыя людзі, якія заўжды прыходзяць, таму што гэта людзі, якія адчуваюць патрэбу удзельнічаць у гэтым вось палітычным грамадскім жыцці. Але большасць беларусаў, як я кажу, яны, пэўна, нават не разумеюць сэнсу вось гэтых беларуска-расійскіх вучэнняў. Таму што, гледзячы ўвесь час расійскую медыяльную прастору, расійскую тэлебачанне, не зразумееш, чаму трэба гэтыя вучэнні адмяняць і чаму супраць гэта трэба пратэставаць. Белсат, то хіба разумееш? Гэта зразумела, але, скажем так, трэба данесці інфармацыю да людзей. Трэба вось пасля такой акцыі пачынаць збор подпісаў у рэгіёнах, у абласных вось гэтых цэнтрах па адмене гэтых сумесных вучэнняў. Можна нават падчас такого кантакту, непасрэднага кантакту з людзьмі, можна патлумачыць, распавесці пэўныя рэчы, якія яны не пачуюць з этой медыяльнай блакады. І паглядзець, колькі подпісаў можна сабраць, вось яшчэ час у нас ёсць, і тут можам тады мы казаць пра нейкую грамадскую думку і пра гэта ўсё. А пакуль за грамадскай думкай назіраем у беларускай сталіцы на Кастрычніцкай плошчы, дзе працуюць нашыя журналісты, таксама з'явілася жонка Міколы Статкевіча, Марына Адамовіч, вось літаральна хвіліну таму. І слова Менску цяпер. На Кастрычніцкай плошчы адбываецца акцыя Міколы Статкевіча, акцыя пратэсту, галоўная павестка дня паводле палітыка. Гэта дамагчыся адмены сумесных расійска-беларускіх вучэнняў «Захад 2017». Цяпер сабраліся некалькі дзясяткаў актывістаў. Тут прысутнічае і Мікола Статкевіч, якому ўдалося нават прынесці з сабой гукаўзмацняльную апаратуру, і ягоная жонка Марына Адамовіч, таксама шэраг палітычных актывістаў. Пакуль што не адбываецца абсалютна ніякіх канфліктаў, прысутнічае ў тым ліку і дзяржаўная прэса. Таксама, канешне, прысутнічаюць і праваахоўнікі ў цывільным, але пакуль што ўсё адбываецца мірна, станоўча, пазітыўна, і мы сочым за развіццём падзеяў. Сёння раніцай быў парад, а вось Мікола Статкевіч у гэты дзень менавіта анансаваў акцыю, таму што паводле ягоных словаў Беларусь трэба вызваляць з-пад унутранай акупацыі. І Зянон Пазняк, дарэчы, ён заклікаў ігнараваць гэтую акцыю і абвінавачваў Статкевіча ў розных правакацыях, але Статкевіч гэтага не каментуе, і вось ён настроены працягваць і далей, лічыць, што пратэсты не губляюць сваёй актуальнасці.
І вось спадарства бачым тое, што адбываецца на Давайте запытаем у Кастрычніцкай кагосьці з сённяшніх. плошчы у сталіцы. Нашы журналісты працуюць на месцы падзеяў. Паволі збіраюцца ўсё ж такі людзі, бо да пачатку акцыі яшчэ ёсць крышачку часу. І будзем спадзявацца, што будзе людзей больш, будзем сачыць і паказваць усё гэта. Что это за... Такая, если честно, я даже не знаю. А что здесь происходит? А тут политик Микола Статкевич ладить акцию. Ведаете такого политика? Да. Вот. И можно пойти посмотреть там, да? Ну так, мабуть, можно колено стоять тут, правда? Ну тогда мы подойдем. Хотели вы на парад сегодня раницей? Нет, мы не успели, потому что я люблю поспать. Вот, так что я не успела. Вот сейчас поедем там погуляем где-нибудь. Ну, а День незалежности увогуле, это для вас свято? Да, конечно, праздную, там собираемся с ребятами, гуляем, ходим по Минску. Дякую вялікі. І некалькі дзясяткаў проста мінакоў, цікаўных актывістаў, журналістаў сабраліся тут. Беларускія песні гучаць з калонак, якія прынёс Статкевич. Сюды ён дабраўся з маленькімі перашкодамі, але ўсё-такі дабраўся і затрыманы ён не быў, як гэта было напярэдадні вясновых акцыяў. Гэта ў першую чаргу Мікола Статкевич звязвае з прыездам парламенцкай асамблеі АБСЕ ў Менск. Мы, спадарства, працуем у адмысловым эфіры Белсату, прымеркаваным да Дня незалежнасці. Сочым за ўсім тым, што адбываецца ў сталіцы на Кастрычніцкай плошчы, а таксама сочым за тым, што пішаце вы да нас. Белсат, я скучаю без тебя и российскую пропаганду не принимаю ни в каких вот так. Почему-то не верится этой хитрости, в том числе и к этой показухе на параде. Пишете вы нам, и нема чаго сумаваць без Белсату. Заставайтеся з намі, глядзіце нас, і ўсё будем паказваць, шаноўнае спадарства. Таксама на месцы ў Менску працуе наша журналістка Вольга Чайчыц, якая ўжо цяпер з апошнімі падрабязнасцямі. Микола Статкевич змог добраться на Кастрычніцкую плошчу, але гэта не значыць, што і надалей усё будзе спакойна. Як бачым, зусім побач з плошчай стаяць бусікі міліцэйскія, таксама міліцэйскія машыны, і яны стаяць па перыметру паўздоўж усёй плошчы. Таксама усе двары застаўлены міліцэйскімі машинами, и супрацоўнікі ДАІ, супрацоўнікі міліцыі, а таксама людзі ў форме, па якіх проста па знешнім выглядзе можна зразумець, што гэта людзі сілавых структураў стаяць і ахоўваюць гэтую плошчу. Вось як бачым бусы, толькі што, як мы пачалі весці эфір, міліцэйская машына з'ехала адсюль, але яны стаяць па перыметры ўсёй плошчы. І вось, спадарства, тое, што мы бачым цяпер на Кастрычніцкай плошчы ў сталіцы, нашыя карэспандэнты на месцы, мы ўвесь час назіраем за гэтым. А дзякую, што вы таксама разам з намі. Яшчэ адно смс-паведамленне ад нашага сталага гледача, спадар Максім з Менску. Пішыце, што трэба збіраць подпісы за адмену беларуска-расейскіх вучэнняў, таму што яны пагражаюць незалежнасці нашай краіны і дзяржаўнасці. Грамадства павінна выказваць сваю пазіцыю. Ну і грамадства вось спрабуе выказваць, спадару Максім, сваю пазіцыю, выйшаўшы, але неяк нешматлюдна на Кастрычніцкую плошчу. Магчыма, не хапіла нейкіх арганізацыйных момантаў у гэтым, чаму так мала людзей? Ці ўсё ж такі страх у грамадстве? Ці паехалі на лецішча? Ну, калі казаць па шчырасці, то, в прынцыпе, тут кожная акцыя, кожны пратэст павінен быць добра зарганізаваны. Без арганізацыі нічога такога няма. Нідзе, ні в адной краіне свету. Гэта можа проста наіўныя дзеці там глядзець, разважаць пра тое, што стыхійна там все, гэта туды-сюды. Гэта ўсё стыхійна, канешне. Ну, трэба арганізоўваць. Вясной так атрымалася стыхійна.
Ну, вясной атрымалася таму, што гэта 25 сакавіка, таму што заўжды людзі выхадзілі на 25 сакавіка. Я памятаю гады, Але калі... было і 15 сакавіка таксама, было і ў лютым. Гэта былі пратэсты грамадскія, не звязаныя з беларускай апазіцыяй. Ніхто там не выходзіў для нейкіх, скажем так, канкрэтных персонаў ці прозвішчаў. Там людзі выходзілі па сваіх канкрэтных праблемах. Гэта былі праблемы маршы недармаедаў, калі я разумею, мы пра гэта гаворым, так, маршы недармаедаў. Ну, і сёння гэтых маршаў недармаедаў мы не бачым, таму што, наколькі я ведаю, то пачалі людзей там заганяць на працу, ахвяраваць працу, вось гэту вось, і шмат людзей проста ўсунулі на нейкія там прадпрыемствы, на нейкія падмятаць вуліцы і так далей, і мы бачым, што пратэсты ўжо зніклі. Вось дзе яны, гэтыя грамадскія пратэсты. Гэта не былі пратэсты арганізаваныя беларускай апазіцыяй. Магчыма, гэта неяк там дзяржаўная прапаганда так прадавала гэта ўсё, але гэта так не было. Кожны пратэст трэба арганізоўваць і ў рэгіёнах, і ў Менску. На гэта трэба сродкі, на гэта трэба нейкія, скажем так, людскі капітал, магчымасці нейкія людскія, якія вось... У сённяшняй беларускай апазіцыі гэтага няма. Няма ў Статкевіча сёння, скажем так, 100 чалавек. Але трэба таксама памятаць, што праз 20 гадоў усё ж такі гэту апазіцыю душылі ўвесь час, і пагэтаму гэта таксама ёсць пэўнае наступства, але разуменне ў грамадстве прысутнічае. Вось смс-паведамленні, таму сведчанне зачытаю перад тым, як перанесціся ў сталіцу. Страшно ждать военные учения с Россией, здесь всем все ясно, чем это все кончится, да, будто бы и не было независимости, все под давлением России. Лучше бы деньги дали на проведение парада, потратили на улучшение жизни ветеранов, День независимости считать днем мирного неба. Пишите вы ваше смс-поведомление, а теперь переносимся до Кацярыны Андреевой, якая на Кастрычніцкай плошчы увесь час працуе і сочыць за падзеямі. Все, тут только Михалов. Поминика аккуратнее. Ну все, Да, все. Закрытых помещениях. Гаспадарства, мы назіраем за працаю наших журналістаў, назіраем за тым, што адбываецца на Кастрычніцкай плошчы. Людзей робіцца больш. Вы пишете нам ваше смс-поведомление. Белсат — единственный белорусский канал, который говорит правду. И хочется додать яшчэ, что один и белорусский по-сапраўднаму канал усё ж таки. Вітаю с так называемым святам. Вы пишете нам таксама: беражыць усяго найлепшага і беражыце спадара Міколу. Ну, безумоўна, мы сочым за ўсім, але ёсць, як бачыце, там і прадстаўнікі спецслужбаў на плошчы, якія таксама за ўсім досыць актыўна назіраюць, працуюць відэакамеры. Вось, спадар Руслан, вяртаючыся да нашай размовы, людзей робіцца крышачку больш. Безумоўна, гэта не тыя тысячы, якія хацела б беларуская дэмакратычная супольнасць мець, але ўсё ж такі гэтыя людзі ёсць, і яны гатовыя выказваць сваё незадаволенне. Ну так, толькі вось ізноў жа ж мы кажам, хацела б беларуская дэмакратычная супольнасць. А я на сённяшні дзень бачу там вось Мікола Статкевіч. А дзе іншыя лідары беларускай дэмакратычнай супольнасці? Вось у нас ж Беларусі колькі партый апазіцыйных? І БНФ, і АГП, і хрысціянскія дэмакраты. Ой, сапраўды, чаму іншыя не падтрымалі? І две дэпутаткі ў парламенце у нас незалежныя, якія прыязджаюць па Еўропах, ездзяць усюды і рэпрэзентуюць беларускі парламент, дзякуючы чаму сёння у прынцыпе беларускі парламент часткова прызнаны, а калі яны ўдзельнічаюць у нейкіх мерапрыемствах ад імя беларускага парламента, то гэта азначае, што ён прызнан. Іх сёння няма, іх я не бачу, нідзе я іх не бачыў. І таму не ўся дэмакратычная супольнасць у Беларусі хоча таго, каб, як мы кажам, прыйшлі людзі там і так далей.
Шмат хто кажа, што на такія акцыі не трэба хадзіць. Вось Зянон Пазняк выказваўся на гэтую тэму, што не варта ўдзельнічаць у гэтым фарсе вось, і так далей. Ён таксама мае права да свайго меркавання, мае свае аргументы, і ён таксама мае падтрымку ў грамадстве. Іншыя палітыкі апазіцыйныя, калі мы кажам аб тым, што гэта дэмакратычная супольнасць, то тэарэтычна яны таксама маюць нейкую падтрымку ў грамадстве, але яны не прыйшлі, іх няма, яны гэта ўсё праігнаравалі. Таксама вось ігнаруюць, як вы кажаце, прадстаўнікі іншых партыяў, а можа проста асцерагаюцца, што не будзе шмат людзей, па гэтаму не до конца готовыя хадзіць на такія акцыі. Не, дык прабачце, калі ў Беларусі выйдуць 150 000 чалавек, то яны не будуць нікому патрэбныя. Таму што навошта яны патрэбныя? У Беларусі шмат разумных маладых людзей, з'явяцца новыя лідары. І калі ўсё на гатовае, скажем так, прынясці і падаць і стварыць умовы, вось табе трыбуна, прамаўляй, стаіць, уся плошча Каліноўскага стаіць вось запоўненая, і толькі прыйдзі, прамаўляй, Лябедзька, там іншыя все. Гэтага не будзе, таму што калі такое адбудзецца, а такое магчыма адбудзецца толькі з нейкіх эканамічных прычынаў, таму што ўвесь час гэта цягнуцца не можа. Эканамісты кажуць аб тым, што ў Беларусі рана ці позна будзе такі пераломны момант гаспадарчы, калі людзі пойдуць на вуліцу. Калі пойдуць на вуліцу ўжо самі, то ў прынцыпе лідары апазіцыі могуць толькі далучыцца да іх шэрэгаў і ісці побач. Но пакуль выглядае так, як выглядае. Дзякую вам за ваше меркаванне. Журналіст Жэчпасполітай быў з намі, Руслан Шошин. Дзякую за гэтую размову. Дзякую. А мы пераносімся ў Менск на Кастрычніцкую плошчу, бо ўжо афіцыйна гадзіна пачатку мерапрыемства, пачатку акцыю пратэсту. Нагадаю, што гэта акцыя пратэсту Міколы Статкевіча на Кастрычніцкай плошчы ў Менску. Тут прысутнічае ўжо прыкладна 4 дзясяткі актывістаў, менавіта удзельнікаў акцыі, а таксама журналісты незалежныя і праваахоўнікі ў цывільным. Мы бачым, што вось гэтыя людзі трымаюць расцяжку з надпісам «Баста». Гэта некаторыя новыя твары, некаторыя ўжо звыклыя з часоў пратэстаў супраць дэкрэту нумар 3. Напрыклад, спадарыня Наталля Папкова, актывістка з Берасця, тут прысутнічае. Давайце запытаем у кагосьці з іх. Усё-такі працягваюць людзі выходзіць нават пасля сакавіцкіх падзеяў і пасля гэтых рэпрэсіяў? Так. Гэта патрэбна, інакш мы страцім апошні глыток свабоды, які ў нас застаўся. Калі мы не будзем выходзіць, нічога добрага не будзе. Будзе толькі больш палітвязняў, эканоміка будзе далей дэградзіраваць. Мы зойдзем у тупік. Гэта адзін выхад. На жаль. Скажыце, калі ласка, а за што сёння выйшлі асабіста вы? Особисто я вышел, как означить свою позицию. Сегодня великий праздник, день вызволения города. Поэтому я здесь. А што прымусіла вас выйсці і трымаць гэтую расцяжку з такім ужо вядомым за час мартаў сакавіцкіх і пратэстаў супраць падатку на дармаедаў «Баста»? Чаму менавіта вось гэты лозунг вы трымаеце? Баста ось дню незалежнасці Лукашэнкі, менавіта ось маё такое меркаванне, таму што сёння не дзень незалежнасці, а дзень вызвалення Мінска ад немцаў, ад фашысцкіх захопнікаў. Вось як. Всё. Спадарыня Наталля, вас не спужалі вясновыя рэпрэсіі, і вы зноў тут, на Кастрычніцкай плошчы, я так разумею? Ну дык так. Навошта спыняцца на паўпуці? Трэба ўжо ісці до канца. Якая мэта канчатковая? Канчатковая мэта? Імпічмент прэзідэнту. Так, зараз, наколькі я ведаю, ўжо всех палітвязняў асвабадзілі. Афіцыйных. Вось. Канчатковая мэта – гэта імпічмент прэзідэнту. І незаконнай уладзе. Ужо не абмяжоўваюцца патрабаванні адмены дэкрэту нумар 3? Не, ўжо гэта бессэнсоўна. Ён ужо нібыта пайшоў нам на саступкі, замарозіў дэкрэт, але, наколькі я ведаю, ўжо прыходзіць зноў гэтае пісьма. І
Нічога асабліва не змянілася, так? Так, уже приходят письма, и коли докладней казать, дык это идея, что... Ладно, пошли. Дякую. Вось пачынаецца дождж невялікі, але людзі не разыходзяцца і ўсе падыходзяць зараз бліжэй да Міколы Статкевіча. Ён прынёс гукаўзмацняльную апаратуру і прамаўляе ў мікрафон. І робіць з гэтай краіны, што захоча. Мы гэтай вясною бачылі, што тое, што адбываецца, можна параўнаць і назваць унутранай акупацыяй краіны. Яму трэба ўсё больш і больш грошай. І он усё і больш абірае наш народ. А калі не хапае грошай, лезе ў кішэні да наступных пакаленняў беларусаў. Лезе ў крэдыты. Ён гатовы гандляваць краінай для таго, каб працягнуць сваю ўладу хаця б на лішні дзень. Восенню адбудуцца вайсковыя ўчэнні. На нашай зямлі апынуцца тысячы замежных вайскоўцаў з краіны, якая вядзе войны. Сцэнар гэтых вучэнняў вельмі агрэсіўны. Мы можам атрымаць замену ўнутранай акупацыі на яшчэ больш горшую, на знешнюю. Абавязак годных сыноў і дачок Беларусі захаваць нашу краіну, вызваліць яе і захаваць яе. Жыў Беларусь! Шановныя сябры, я не думаю, што вас трэба шмат у чым пераконваць, што вам трэба казаць шмат слоў. Вы, тыя, хто прыйшоў сюды, хто меў мужнасць і годнасць зрабіць гэты крок, вы самыя лепшыя людзі нашай краіны. Я прапаную зараз прайсціся по нашему проспекту, каб як мага болей беларусаў убачылі нас, каб сваім прыкладам мы разбудзілі адвагу ў іх сэрцах. Ці згодны вы? Пойдзем! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Шановные сябры, я просил бы коллег с плакатом стать напереди нас. Цяпер Мікола Статкевіч заклікаў усіх прайсці шэсцем па праспекце Незалежнасці. На дадзены момант тут прыкладна 4 дзясяткі актывістаў, магчыма, ўжо трохі больш, ад 4 до 5 дзясяткаў актывістаў сабраліся на плошчы. Наперадзе трымаюць вядомыя ўжо з вясновых пратэстаў плакат з лозунгам «Баста». Распавядзіце, калі ласка, які план, які маршрут? Не ведаю. Пробачце, калі ласка. Не глядзеў. Ну, вось Мікола Статкевіч казаў, што ён прапануе прайсці ад Кастрычніцкай плошчы да плошчы Незалежнасці па праспекце. Гэтым маршрутам ужо хадзілі падчас акцыі 1 траўня. Тады таксама не было затрыманняў, хаця калону пратэстоўцаў і суправаджалі аўтазакі. Цяпер такой карціны не назіраецца. Гучаць лозунгі «Жыве Беларусь». Шановні сябри, переходимо праз світлофори всі разом. Я розтягував колону, Прывітанне. закривався переход. Прывітанне. Чаму сёння вы прыйшлі сюды? Потому что я недоволен тем, что происходит в стране. А чем конкретно вы незадоволены? Тем, что выборы нечестно проходят у нас. И президенты не меняются. І як даўно у вас сфарміраваліся ваши палітычныя погляды? Года два назад. Дякую.
Тут ёсць і моладзь, і сталыя людзі, і звыклыя актывісты, і новыя твары. Тут Микола Статкевич, ягоная жонка Марина Адамович, актывісты, Наталья Попкова, Максим Вінярскі. І таксама проста звычайныя менчукі, якія вырашылі прыяднацца да акцыі. Кіраўніцтва менскай міліцыі суправаджае 6. Вось тут прысутнічае начальнік менскага МАПу Дмітрый Балаба і яшчэ супрацоўнікі ў цывільным. Аднак пакуль што ніякіх канфліктаў не ўзнікала. Скажите, калі ласка, чаму сёння вы все-таки вырашылі выйсці? Ну, я вышел сюда, как выказать свою думку по поводу всей этой влады, якая у власти, и как бороться с этим. Ці не спужалі людзей сакавіцкія рэпрэсіі, вясновыя рэпрэсіі, як вам падаецца? Мяне не. А там, ну, конечно, стушали. Поглядите, колькі народу было і колькі стало. Выходят самые стойкие, якія не боятся нічога, і якія готовы бороться, как нечто зменшить в нашей краине. Дякую. Прошлого эфира Facebook подтворцы. Все почуйте про эту провокацию. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Прыкладна 5 дзесяткаў удзельнікаў акцыі пратэсту Статкевіча праходзяць шэсцем па праспекце Незалежнасці ад Кастрычніцкай плошчы да плошчы Незалежнасці. Гэта ідэя і заклік Міколы Статкевіча. І людзі адгукнуліся, як мы бачым, на гэты заклік. Добрый день, спадарня. Вы вырашили приеднаться до этого шествия, я правильно разумею? Да, я всегда выхожу на площадь, чтобы отстоять свои права, чтобы работала наша Конституция, чтобы услышал наш президент то, что он нам обещал, что мы будем везде защищены. Оказалось, у нас никто простого человека не защищает. Суды судят, как им только вздумается, выносить решение. Мы не можем нигде обжаловаться. А у приемной Лукашенко вообще нас никогда не принимают. Так что нас Александр Григорьевич обманул, что мы будем защищены в своей стране. Нас никто не защищает, и поэтому я выхожу. Мой папа дошел до Берлина, чтобы его семья жила свободно. А мы не живем свободно. Нас притесняют чиновники. Они нас не считают за народ. И поэтому я выхожу всегда на площадь. Дякую. Людзі гукаюць незалежнасць, жыве Беларусь, і ўсе лозунгі характэрныя для акцыі пратэсту. Сапраўды можна сказаць, што акцыя павялічваецца па меры таго, як людзі рухаюцца ад Кастрычніцкай да плошчы Незалежнасці. Нагадаю, што асноўнай павесткай гэтай акцыі Мікола Статкевіч назваў дамагчыся адмены расійска-беларускіх вайсковых вучэнняў Захад-2017.
Хваля рэпрэсія ў сакавіку, паводле слова актывістаў, не спужала большую частку з іх. Яны працягваюць выходзіць на плошчу. Напрыканцы чэрвеня вызвалілі ўсіх затрыманых па справе патрыётаў, усіх, хто быў арыштаваны у сакавіку падчас хвалі брутальных рэпрэсіяў. Аднак вось і сам Мікола Статкевіч кажа, што абвінавачванне з гэтых людзей яшчэ не знятае, а таму яны могуць у любы момант зноў патрапіць за краты. Вось асабіста мне давялося такую думку пачуць ад спадара Статкевіча. Спрабуем ацаніць колькасць людзей. Вось спадар з Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь. Можна, калі ласка, з вами пагаварыць? Скажыце, чаму вы вырашылі прыйсці з Канстытуцыяй, так яе замацавалі, цікава? Ну, цікава, потому что магчымы дождь, до этого я ее так оборонил от дождю. Што гэта значыць? Што вы хацелі гэтым сказаць? Ну, основны закон нашай краіны, я его ношу з сабой, каб ён мяне абараняў тут. Гэта акцыя пратэсту, мы дайшлі да будынку КДБ. Звание офицеров. Яны хапают невиновных людей только тому, что один вар'ят, ихний господар, сказал, что у нас есть террористы. И десятки людей были забраны от близких, от родных, от каханых и от детей. Их тут тримали и катовали. Ни за что. Только для того, как подтвердить словы вар'ята. Ганьба гэтым людям! Ганьба! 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 Спадар Мікола, што вы думаеце пра вызваленне патрыётаў? Гэта вымушаны крок. Тому что, по-перше, безумовно, не было за что, але у нас ни за что сажаюсь. Але зноў жа, або диктатор, або попрошайка. Перед парламентской ассамблеей ОБСЕ я прогнозовал это. У любом выпадку, ну, амаль усіх павінны былі вызваліць. Яшчэ вызвалі усіх, тому что трэба было не даваць нагоды людям сёння сабрацца. Паменшыць колькасць сённяшняго пратэсту. Дякую. Нагадаю, гэта акцыя пратэсту Міколы Статкевіча, і я перадаю слово маім калегам у студыі. Катерина Андреева працуе на месцы падзея ў Менску, сочым за ўсім тым, што адбываецца сёння на акцыі пратэсту, якую арганізоўвае Беларускі нацыянальны кангрэс і Мікола Статкевіч. Дзякую, спадарства, што застаецеся з намі. Вашыя смс-паведамленні досыць шматлікія да нас. Пішыце, абураецеся наконт расейскамоўнай праграмы, але спадзяюся, спадарства, што ёсць у нас і дастаткова беларускамоўных праграмаў таксама, пагэтаму не бачу падставаў для абурэння. Пішыце таксама, што драздунам народны суд, таксама шкадуеце, вітаю Белсад, жаль, што в нашай апазіцыі адзін воін за нашу свабоду. Таксама спадар Максім з Менску піша, што людзям будуць прыходзіць новыя лісты шчасця аб дэклараванні прыбыткаў, беспрацоўныя, якія сплацілі падатак на дармаедства, могуць быць прыцягнутыя да адміністрацыйнай адказнасці за утойванне прыбыткаў. Таксама ёсць наш глядач з Украіны, які піша нам, што учора паслухаў прамову Лукашэнкі, ён беспробудны совок, пишете вы нам. Сегодня в небе на параде самолеты выпустили российский флаг с дыма. Вот и ответ. Россия все-таки любыми путями показывает свое давление. Пишите вы до нас. Бачым так само картинку
карцінку са сталіцы, а са мной у студыі далучаецца да размовы Павел Усаў, доктар паліталогіі. Вітаю. Добрый день. Спадару Павел, вось Александр Лукашенко сказаў, што абароніцца перад усімі, і войска ўхопіць, каб абараніцца перад усімі. Але ці сапраўды вось ёсць смс-паведамленне, вось менавіта гэты расійскі свет, ці удасца абараніцца перад ім, бо расійскія войскі былі і сёння на парадзе? Па-першае, беларускія палітычныя эліты не ўспрымаюць Расію як ворага, тым больш не ўспрымаюць як ворага беларускае войска, бо збольшага ўсё ж такі афіцэры па сваёй ментальнасці, тыя, хто служыць у беларускім войску, не з'яўляюцца беларусамі. Вышэйшыя афіцэры альбо этнічныя расейцы, альбо скончылі расійскія высшыя вайсковыя установы, напрыклад, той же самы міністр абароны Раўкоў, ён скончыў вайсковую акадэмію генеральнага штаба Расійскай Федэрацыі, то бок для іх абсалютна у іх у свядомасці няма нават такой гіпотэзы прыпушчэння, што Расія можа быць агрэсарам. І, безумоўна, калі б, скажам так, размаўляць гіпатэтычна расійскія войскі нібыта бы укрочылі на тэрыторыю Беларусі, гэта б не ўспрымалася як агрэсія ці як акупацыя. Але вось сённяшні пратэст, які ладзіць Мікола Статкевіч, ён кажа, што гэта супраць вучэнняў Захад-2017. Але ці так метафарычна гэтыя вучэнні ўжо не ідуць у Беларусі? Па-першае, не трэба было б звязваць пратэсты, якія ад пачатку былі сацыяльныя, мелі характар барацьбы з эканамічнымі праблемамі, менавіта адстойванне сваіх эканамічных правоў, і зараз гэта проста спусцілася ў нейкія абсалютна аморфныя, абстрактныя патрабаванні, якія лагічна не могуць быць нават выкананы, ніхто не будзе да іх прыслухоўвацца. Я кажу пра вучэнне Захад-2017, бо пра гэтае вучэнне было вядома ўжо год таму, і ніхто супраць гэтага не супрацьстаяў і не пратэставаў. Па-другое, гэта традыцыйныя ўжо ў Беларусі вучэнні, і гэта не першае і не апошняе вучэнне за гэты год. Варта было пратэставаць супраць. Няма чаго баяцца. Тут ужо мы ўваходзім у сферу спекуляцый, ці застануцца расійскія войскі, ці не застануцца. Калі мы прыпусцім, што расійскія войскі застануцца, то ні беларускае грамадства, тым больш не беларуская апазіцыя нічога з гэтым не зробіць. Але на дадзены момант нічога не кажа пра тое, што у Масквы ёсць нейкая патрэба сілавога варыянту інкарпарацыі Беларусі. На сённяшні момант Расіі гэта абсалютна невыгодна па той простай прычыне, што Беларусь нікуды ад расійскага свету і ад працэсаў інтэграцыі з Расіяй не дзенецца, і фактычна няма куды ісці, бо Захад як быў, так і застаецца зачыненым для беларускай палітычнай сістэмы і нават для беларусаў як такіх, бо нягледзячы на тое, што беларускія ўлады робяць такія кропкавыя адмены візаў, напрыклад, той ж самы безвізавы ўезд у Беларусь праз аэрапорт Менск-1, тым не менш Еўрапейскі саюз нічога не робіць узамен менавіта ў дачыненні да беларусаў, не зменшае коштаў візаў, не зменшае ці не спрашчае працэдураў візавых. Усё застаецца ў адносінах паміж Беларусю як краінай і еўразвязам без зменаў, нягледзячы на тое, што Лукашенко робіць разнастайныя піруэты. Таму я думаю, што у Крамлі адэкватна ацэньваюць сітуацыю ў Беларусі, а ўлічваючы той факт, што зараз Расія вядзе две вайны, і на гэта я маю на ўвазе Сірыю і Украіну, і на гэта ідуць велізарныя грошы, таму адчыненне яшчэ аднаго фронту там, дзе няма абсалютна ніякай патрэбы. Бо не можам параўнаць сітуацыю ва ўкраіне ў 13-14 годзе і не можам параўнаць сітуацыю ў Беларусі, бо Лукашенко не імкнецца падпісваць дамоўленасці пра асацыяцыю з еўрапейскім звязам, не імкнецца перанакіроўвацца, і нават ніколі не стаяла пытанне, каб далучацца да НАТО, як, напрыклад, ва ўкраіне ў 2008 годзе. Таму я думаю, што ўсё ж такі словы пра тое, што вучэнне Захад-2017 створыць нейкую сур'ёзную пагрозу для суверэнітэта Беларусі, гэта збольшага спекуляцыі.
І па-другое, шмат у чым беларускі суверэнітэт і так абмежаваны. Цяпер на момант перанясемся ў сталіцу на акцыю і ўсё тое, што там адбываецца. Добре. Працягваецца шэсцю па праспекце Незалежнасці, ініцыяваная Міколам Статкевічам. Людзі гукаюць «Жыве Беларусь», «Верым, можам, пераможам», таксама «Ганьба», ды і іншыя папулярныя лозунгі. Можна сказаць, што па меры таго, як людзі ішлі ад Кастрычніцкай да плошчы Незалежнасці, іх колькасць значна ўзрасла, і цяпер мы можам казаць прыкладна пра 200, каб не перабольшваць гэтую лічбу. Таксама калона спынілася каля будынку КДБ, і Мікола Статкевіч узгадаў і пра справу патрыётаў. Нагадаю, па гэтай справе былі вызваленыя ўсе фігуранты. Гэта адбылося напрыканцы чэрвеня. Аднак пратэсныя настроі паводле Міколы Статкевіча па-ранейшаму застаюцца актуальнымі і не сціхаюць. Скажыце, а ці вось страшна ўвогуле выходзіць пасля вясны, чакаючы гэтых затрыманняў? Ці думалі вы пра гэта, пра такую магчымасць, калі ішлі сюды? Так, выходить было страшно, але калі уже выйшаў, страх проходзіць. Уже становится, наоборот, лепей себя адчуваць. Добрый день. Я хотела з вами давно поговорить. Я вас зауважила. Я ранее не бачила вас ніколі на акціях протесту. Ну да, я первый раз на акціях протесту. Чому ви вирішили прийти сюди? Я думаю, пробачте, не буду на белорусской мове. Добре. Я думаю, что сидя дома, ты не поможешь своей стране, поэтому, почему бы и не сходить? То есть, все-таки массовость это, как бы придает и уверенности стране, и вообще, как бы, имеет место быть. А ці упершыню вы на акції протесту у своем житті? Да, первый раз я на акции протеста. А ці ходили вы на парад глядзець? Вы что думаете про все это официальное святкаванне? Если вы про все это, то, мне нравится, что люди все-таки выходят. У нас народ как бы очень такой запуганный, то есть люди, не хотят выходить там на работах, и в школах, в университетах везде запрещают, то есть, говорят, что уволят там или еще что-то, и поэтому никто не хочет идти, а все эти люди, которые выходят, они, молодцы, такие, как бы, смелые. Карацей, вы так само не боитесь? Ну да, не боюсь. Дякую вялікі. Як вас зовут? Маріанна. Дякую, Маріанна. Ужо падышлі да плошчы Незалежнасці удзельнікі гэтага шэсця, і калі на Кастрычніцкай плошчы было ўсяго некалькі дзясяткаў, то цяпер можа весціся і пра некалькі сотняў удзельнікаў. Вось даволі шмат моладзі. Сапраўды, калі глядзіш на натоўп, на твары людзей, заўважна, што ёсць моладзь, юнакі, дзяўчыны, якія раней не ўдзельнічалі ў акцыях пратэсту, а сёння вось вырашылі прыйсці.
Нагадаю, што асноўнай павесткай дня і асноўным патрабаваннем Мікола Статкевіч назваў адмену беларуска-расійскіх вайсковых учэнняў. Захад 2017 ён лічыць, што яны уяўляюць сапраўдную пагрозу для суверэнітэту нашай рэспублікі. Беларусь! Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе! Вось актывістка Ольга Мікалайчык, рэжысэрка, прыйшла таксама з партрэтам з метра Паліенкі. Добрый дзень, спадарня Ольга. Добрый дзень. Вы трымаеце партрэт Паліенкі, так? З метра Паліенкі палітзняволенага маладога чалавека, вельмі апантанна, нашага героя, які апантанна служыць ідэалам радзімай беларускай незалежнай. Ён зараз за кратамі па сфабрыкаванай справе не першы раз, на некалькі год. То казаць пра тое, што палітзняволеныя ў Беларусі адсутнічаюць? Якой адсутнічаюць? Жамчужны, Аватараў, Паліенка, Ірина Моцная, антыфашысты. Все гэтыя людзі сядзяць ні за што. Таму казаць пра тое, што няма палітзняволеных, это здрада перад нашымі героямі. Мы мусім сіліць галовы і стаць з іх партрэтамі тут, што я і раблю. Дзякую. Я удзячны ўсім, хто меў мужнасць і голад быць сёння на плошчы, быць сёння на галоўным праспекце нашай сталіцы. Мы сёння заклалі новую традыцыю. Мы сёння прынялі рашэнне, што мы забіраем у этой банды і гэтае свята, і гэтую дату. Гэта наша гісторыя, гэта наши ахвяры, гэта наши продкі загінулі ў той вайне. І гэта наша краіна, наша Беларусь. Жыве Русь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Беларусь! Шановні сябри, дякую вам. Дякую всім вам, і ми працягнем. Сёння мы зрабілі яшчэ одну справу. Мы пацвердзілі, што гэта плошча, гэты праспект належыць нам, і мы будзем тут збірацца. Збірацца ўсё больш і больш, пакуль нарэшце краіна не стане нармальнай, а народ не атрымае уладу. Жыве Беларусь! Жыве! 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 Дякую, сябры! Дякую. На гэтым наша сённяшняя акцыя абвяшчаецца закрытай. Наступны раз мы збяремся ў верасні. Там будзе іншы фармат. Там будзе трішку па-іншаму. Таму што гэта будзе час, калі вельмі блізка будзе небяспека для нашай краіны. А зараз вялікі дзякую вам, і калі ласка, разыходзьцеся і бережы вас Господь. Дякую вам! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Так, тут кажуть, выказаться, той хочет, нікому не дам. Потому что, скажем так, я не ведаю, яким стане фонд дапамогі на выплату штрафу. Вот подбярэцца там крышку грошай, тады будзе... Бачым, спадарства, што адбываецца ў цэнтры беларускай сталіцы. Акцыя афіцыйна завершаная. Пра гэта паведаміў галоўны арганізатар Мікола Статкевіч. А са мною студыі доктар паліталогіі Павел Усаў. Мы працягваем нашу размову. Вось ёсць смс-паведамленне. Прашлі, пакрычалі, а што толку? Ну, гэтае пытанне варта было б задаць Статкевічу, бо з самага пачатку было відавочна, ўжо ад траўня было відавочна, што пратэсная хваля ў Беларусі сходзіць на не, менавіта па двум прычынам. Першая, гэта слабая арганізацыя і каардынацыя апазіцыйных дзеянняў, а па-другое, безумоўна, па прычыне шырокай хвалі пратэстаў, апагеем якой сталася затрыманне былых сябраў Белага легіёна па абвінавачванні ў тэрарыстычнай дзейнасці. Безумоўна, улады гэта зрабілі дзеля падвышэння атмасферы тэрору і страха, і фактычна дабіліся пэўнага поспеху ў зніжэнні
сацыяльнай задаўлення сацыяльнай напружанасці, бо сацыяльна-эканамічная напружанасць у грамадстве засталася, але па прычыне таго, што вось распачаўся такой, раскруціўся махавік рэпрэсіяў, то шмат хто, магчыма, большая частка насельніцтва ўсё ж такі спужалася. Трэці момант – гэта, безумоўна, лета. Вясна, лета – гэта заўсёды нізкі ўзровень палітычнай актыўнасці. Самы пік быў гэта люты сакавік, але па прычыне таго, што не было яснай скаардынаванай праграмы дзеянняў, што рабіць з гэтымі пратэстамі, знову было амаль такая ж формула, прыходзілі людзі на плошчадзь, штосьці казалі, потым разыходзіліся, выплеск энергіі негатыўны адбыўся, і пасля гэтага пайшоў спад пратэсных настрояў, і сённяшняя акцыя гэта, паказала, што абсалютна лідары апазіцыі не адчуваюць настрою грамадства. Але вось увогуле тут пытанне ўзнікае, дзе лідары, калі мы маем толькі лідара? Для большасці з тых, хто удзельнічаў у арганізацыі акцыяў пратэстаў, так бы мовіць, туніяцаў у лютым сакавіку, гэтая сённяшняя акцыя не была нейкай знакавай, і яны ад пачатку не збіраліся ў ёй удзельнічаць. То бок гэта была акцыя персанальна арганізаваная Статкевічам, персанальна праз Статкевіча адбываліся заклікі да гэтага пратэсту. Але што, Статкевіч хоча нічога іншага? Праблема ў тым, што ў нас склалася такая сітуацыя, што кожны апазіцыйны дзеяч, які лічыць сябе лідарам, жадае чагось іншага. Статкевіч жадае утрымаць, скажем так, знамя лідара такога бунтаўнічага. Іншыя шукаюць праз гэтыя пратэсты кампрамісу, напрыклад, як Лібецька. Але Статкевіч кажа сёння таксама на плошчы перад нашымі камерамі, што хоча дыялогу з уладамі. Дыялогу тут праблема ў тым, што, як я разумею, Міколу Статкевічу, ён хоча дыялогу на сваіх правах. Збольшага ўся пазіцыя, асабліва структурная, партыйная, яна гатовая на дыялог на умовах Лукашенка, то бок нейкі круглы стол, на якім нічога не будзе вырашацца. Напрыклад, для АГП дастаткова, што іх дэпутат ёсць у парламенце. Можа, паслухаем голас самога Міколы Статкевича и ему слово на площади. Знаете, я вижу просто результат этой борьбы, потому что я помню годы, столько не живу, да, лет 500, как говорят, это называется, когда этого народа не было нации, когда было что-то рыхлое, уродное. Мы консолидируем вначале самую смелую, ответственное меньшинство самых сильных людей, и вокруг него начнет сплачиваться новое большинство. Оно уже формируется. Но для этого надо держать флаг. Кому-то надо держать флаг. Мы это делаем. Само собой это не исключится. Или это протестное большинство будет консолидироваться под другими лозунгами, которые нам по телевизору российскому каждый день предлагают. А 27 липня не будет никакого мероприятия? Я никому не забороняю. Подсумуйте, калі ласка, что сегодня отбылось? Сегодня отбылась годная акция, на якой мы выказали свою незгоду, свой протест супраць внутренней оккупации краины и показали, что будем боронить ее подчас внешней оккупации. Мы сегодня замацавали свое право на протест, годный протест у центре Минска, а не по собачникам и в загородках. А як вы оцениваете колькасць людей? Я думаю, что это было дастаткова для того, каб дасягнуць мэты акцыі. Хацелася болей, але гэтага дастаткова. Улічваючы асабліва, што акцыя адбывалася ва ўмовах, у тым ліку, сабатажу і заклікаў да байкоту з боку дэмакратычных СМІ і дэмакратычных так званых палітыкаў, то, незважаючы на гэта, я думаю, что нормально. Есть много вокруг нами, вокруг вас милиция, да? Вы думаете, что они намеренно что-то делают, когда вы отходите отсюда? Я надеюсь, Мікола Статкевич падсумаваў вынікі акцыі, якая сёння адбылася ў беларускай сталіцы. У цэлым кажа, што вынікамі задаволены, а тая колькасць людзей, якая ёсць, можа скансалідаваць беларускае грамадства і прыцягнуць яшчэ больш незадаволеных. Са мной доктар паліталогіі Павел Усаў. Ці сапраўды гэта той стрыжань, які можа прыцягнуць яшчэ больш людзей?
У беларускай гісторыі было вельмі шмат прыкладаў таго, калі меншасць выходзіла на вуліцу, але пад ціскам фактычна знішчалася, і гэта не прыводзіла да нейкай кансалідацыі грамадства, бо з грамадствам, па-першае, патрэбна сістэматычная праца, па-другое, ва ўмовах палітычнага ціску, які адбываецца ў Беларусі, бо сістэма не мяняецца, нягледзячы на нейкія дэкларацыі, паклоны ў бок захаду. Сістэма даволі устойлівая, яна эфектыўна праводзіць адміністрацыйныя і палітычныя рэпрэсіі супраць актывістаў, супраць тых новых людзей, якія ўзнікаюць. Можна нават прыгадаць апошнія акцыі пратэсты туніяцаў, калі ўзнікалі спантанна лідары, блогеры, з'яўляліся яны на пратэстах, а потым пасля сур'ёзнага ціску фактычна іх дзейнасць палітычная знікае. І гэта было і адбывалася неаднакротна, і можам прыгадаць маўклівыя акцыі 2011 году, калі нібы маладая група ўзнікла людзей, якія змаглі адчуць настроі грамадства і праз сеткі змабілізаваць, але пасля некалькіх, скажем так, месяцаў супрацьдзеяння ўлады, усе гэтыя людзі ўжо зніклі, фактычна няма іх у полі палітычных дзеячоў. І тое самае будзе адбывацца і з гэтымі акцыямі, яно ўжо па сутнасці і адбылася. І таму новую хвалю пратэстаў знімець не нейкія палітычныя лозунгі ці дэкларацыі, а прычынай будзе далейшае пагаршэнне сацыяльна-эканамічнай сітуацыі. Але сітуацыя хіба ў краіне досыць дрэнная, але стабільная? Яна даволі нестабільная, у тым сэнсе, што яна стабілізуецца ў перыяд летніх вакацый, калі людзі ўжо занятыя сваімі справамі, у кагосьці ёсць там свае дачы, яны туды ездзяць і адпачываюць ад штодзённых праблемаў, і таму заўсёды спадае хваля пратэстаў. Новая хваля можа пачацца, скажем, у верасні. Вось Мікола Статкевіч кажа, што будзе новая якасць. Якасць будзе тая самая. Пытанне ў тым, што не будзе новых якасных лідараў. Вельмі песімістычна неяк ставіцеся да дзеянняў. Справа ў тым, што гісторыя, наша гісторыя, нават не кажу пра гісторыю іншых краінаў, паказвае, што калі няма агульнай моцнай сацыяльна-эканамічнай хвалі пратэсту, якая ахоплівае ўсю краіну, а не толькі 100-200 чалавек пройдуць вуліцамі Менска. Але рэвалюцыі заўсёды робяцца ў сталіцах. Яны робяцца ў сталіцах толькі тады, калі нават правінцыі, перыферыя пачынаюць бунтаваць. Гэта так адбылася лютаўская рэвалюцыя і поспех рэвалюцыі. На гэта залежыць ад таго, што пачынае развальвацца сістэма кантролю ва ўсёй краіне. Так адбывалася пратэсны рух ва ўкраіне ў 2014 годзе, бо не толькі Кіеў вырашаў сітуацыю, але той факт, што змабілізаваліся рэгіёны пачалі ўжо жыць сваім жыццём і не падпарадкоўвацца загадам Януковіча, гэта ўжо сцвярджае пра тое, што сістэма не гатовая і не ў стане кантраляваць сітуацыю. У Беларусі ўсё паўторваецца па зададзенаму сцэнару цэнтр, і што цэнтр усё вырашае. Так жа таксама думаюць і ўлады. Яны ведаюць, што ў цэнтры можа вырашыцца сітуацыя, таму ў цэнтры канцэнтруецца мага большая сіла рэпрэсійных органаў, таму і загадзя адбываюцца затрыманні і, на жаль, апазіцыя не гатова дзейнічаць на апераджэнне. Это першы момант, другі момант, апазіцыя не гатова да радыкальных дзеянняў. Мы кажам пра новую якасць. Але ўся гэтая апазіцыйная пратэсная дзейнасць, яна скончваецца толькі выказваннем пратэсту. То бок пратэст, вуліца, пратэст, без радыкалізацыі гэтых пратэстаў. Напэўна, на жаль, а можа і на шчасце, у беларусаў няма жадання радыкалізацыі і пераводу мірных пратэстаў, мірных акцый супраціву ў нейкія брутальныя сутыкненні з уладамі. Але гэта таксама і слабасць. Чым улады страшаць увесь час. І гэта таксама і слабасць, бо ўлады ўвесь час адказваюць на мірныя пратэсты брутальнымі дзеяннямі, і гэта прыводзіць, і гэта абсалютна не параўнальна, бо на малыя акцыі пратэстаў выкарыстоўваецца, гэта было, напрыклад, падчас акцыяў у Менску, калі фактычна былі змабілізаваны агромістыя сілы
рэпрэсійныя. Мінск тады выглядаў як вайна. Так, як вайна. І менавіта дзеля гэтага стваралася непамернае выкарыстанне сілы, але гэтым трымаюцца аўтарытарныя рэжымы. Калі яны не ў стане будуць выкарыстоўваць такім маштабе рэпрэсійныя рэсурсы, то фактычна можна казаць пра канец гэтай сістэмы. І, безумоўна, з часам адбудзецца гэтая дэградацыя сістэмы, яна будзе ўжо не ў стане выкарыстоўваць і мабілізаваць такія моцныя рэпрэсійныя рэсурсы, і тады без даволі моцнага ціску гэтая сістэма разваліцца. Але на сённяшні момант пакуль што яна ў стане кантраляваць сітуацыю. З намі на сувязі далучаецца таксама гісторык і вайсковы аглядальнік Александр Гелагаяў. Добры вечар. Добры дзень, выбачаюся. Спадару Александр, вось свята з пазіцыі такіх гістарычных, ці гэта сапраўды вартая увагі, каб быць святам на такім высокім узроўні, каб мець выходны дзень, каб грамадзіць такія вялікія войскі, паказваць парад. Як гэта выглядае гістарычна, як вы гэта бачыце? Ну, для мяне дзіўна, што пераход сучаснай сталіцы Беларусі з-пад акупацыі адной чужой арміі у рукі іншай арміі, прычым у арміі, якая ў 1915 годзе якраз і задушыла спробу стварэння незалежнай беларускай дзяржаўнасці, хтосьці лічыць сімвалам стабільнасці Беларусі. То бок відавочна, што не савецкая армія, ніякая іншая у 1944 годзе паляла Мінск з думкай пра незалежнасць Беларусі. Яны, Сталін, савецкія военачальнікі, нават у жахлівых снах не маглі сабе ўявіць, што яны ваююць за нейкую беларускую незалежнасць. То бок атрымліваецца досыць складаная з пазіцыі гістарычных сітуацыя, але беларуская дзяржаўнасць у тым выглядзе, якую мы маем, будуе вось такую пазіцыю сілы, хіба, і паказвае, дэманструе. І прамова Александра Лукашэнкі гэта таксама пазіцыя сілы? Ну, в прынцыпе, пачынаючы з 94 года, мне здаецца, што існуючая ўлада, яна паказвае ўсім сваю сілу. Зрэшты, ну, для уладаў такого тыпу, якой існуе у Беларусі, гэта абсолютно нармальная рэч. То бок сіла — гэта частка, адзін з складальнікаў яго папулярнасці. І менавіта сілай улады рэагуюць на тое, што адбываецца. Дзякую вам за каментар. Александр Гелагаяў, гісторык і вайсковы аглядальнік, быў з намі. А вось СМС-паведамленне таксама: нужен жорсткі лідер з канкрэтнай праграмай і требаваннямі, а не добрый дзядзенька. Ці Мікола Статкевіч гэта такі жорсткі лідер, пра якога піша наш глядач? Ну, ён успрымаецца менавіта як вулічны лідар, і гэта ён паказаў у 2010 годзе, менавіта таму, што фактычна амаль да самага канца адсядзеў свой тэрмін. Ну, але, на жаль, нягледзячы на тое, што ён у сваёй рыторыкі даволі радыкальны і падвяргаецца значна большаму ціску з боку ўладаў, ён не ўспрымаецца такім і агульнанацыянальным лідарам з боку не толькі большасці грамадства, але нават з большасці дэмакратычнага грамадства, бо застаецца даволі супярэчлівай фігурай, з даволі супярэчлівай мінулым. І шмат хто з палітычных дзеячоў і ў Беларусі, і за мяжой Беларусі маюць да яго прэтэнзіі, да канца не давяраюць. Таму я думаю, што ввогуле ў Беларусі зараз знайсці лідара, які б адпавядаў па ўсім якасцям большасцю грамадства, даволі цяжка. Але тое, што сёння мы назіраем разгул дэмакратыі фактычна ў сталіцы, ці гэта нейкі патаемны план уладаў насамрэч і не гульня з самім Статкевічам? Ну, гэта нават не патаемныя планы, а даволі відавочныя, бо неўзабаве павінна адбыцца паседжанне АБСЕ ў Менску менавіта дзеля гэтага, каб стварыць даволі прываблівую карцінку ў гульні з Захадам, і робяцца ўсе магчымыя крокі выпушчэння палітычных вязняў, прынамсі
былых чальцоў белага легіёну і нават той факт, што Статкевіч не быў затрыманы напярэдадні акцыі, як гэта традыцыйна адбывалася, і сам факт правядзення акцыі у той дзень, які лічыцца для Лукашэнкі амаль сакральным, прынамсі ён так для сябе гэты дзень лічыць, сведчыць пра тое, што Лукашенко не жадае сапсаваць карцінку, якую ўвесь час намагаецца прадаць на захад. І тут нейкіх хітрыкаў няма, ёсць толькі адно выключнае жаданне атрымаць той доўгачаканы транш ад МВФ, каб яшчэ залатаць нейкія дзіркі, якія ўсё шырэй і шырэй прадзіраюцца ў беларускай гаспадарцы. Гэта, безумоўна, не выратуе, але абсалютна тут меркантыльны прагматычны інтарэс і нічога, і тут няма нічога супольнага з нейкай дэмакратызацыі ці лібералізацыі. Проста часовай, прынамсі, жаданне не сапсаваць ввогуле атмасферу ў тых адносінах беларускі рэжым захад, якая трошачкі была падарваная менавіта арыштам і рэпрэсіямі супраць актывістаў апазіцыі. Тут таксама, напэўна, адным з чыннікаў, такіх складнікаў гэтай гульні з захадам з'яўляецца і гульня нацыянальнымі сімваламі. Хіба вось дзень вышыванкі, дзе Владзімір Макей з'яўляецца ў вышыванцы. Гучыць таксама момант пра беларускую гісторыю нацыянальную у Аляксандра Лукашэнкі. Тут фактычна беларуская палітычная эліта і беларуская палітычная сістэма — это парадаксальная эклектыка. Эклектыка разнастайных сімваляў, словаў, якія адны аднаму супярэчаць. Адныя месаджы высылаюцца на захад, потым Лукашенко едзе на саміт, на паседжанне дзяржаўнага савета саюзнай дзяржавы і кажуць пра тое, што вось мы адзіныя саюзнікі і будзем змагацца супраць вонкавых ворагаў і гэтак далей. Тут фактычна і элементы сімволікі і святы савецкай эпохі, намаганне, тут ёсць жаданне, намаганне выкарыстаць нацыянальную сімволіку таксама дзеля таго, каб маніпуляваць часткай беларускага грамадства і дэмакратычнай супольнасці, то бок жаданне пераканаць частку дэмакратычнай супольнасці ў тым, што ўлада нацыяналізуецца ў сэнсе сімволікі, ў сэнсе там некаторых... Бароніць можа беларускую незалежнасць таксама. Трэба сказаць, што частка беларускіх дэмакратычных дзеячоў купляецца на гэта. Купляецца, пачынаюць змяншаць радыкальную рыторыку, крытычную рыторыку дачынення да рэжыма, купляецца таксама на той міф, што Лукашенко гэта гарант незалежнасці, бо не аддасць уладу Расіі, незалежнасць Беларусі Расіі, бо гэтая незалежнасць нейкім чынам абараняе Беларусь, але сістэмна ўсё адбываецца якраз такі наадварот. Сістэмна фактычна нацыяналізацыя ў Беларусі не адбываецца. Медыі не беларусізуюцца, адукацыя не з'яўляецца беларускай. У сэнсе той, якой яна патрэбна была бы быць сярэдняя, і вышэйшая адукацыя, яна якраз фарміруе расейскааарыентаванае грамадства. Не вучыць ні беларускай мове, ні культуры, ні традыцыям. А тыя, скажем так, кропкавыя нейкія закіды, выказванні Лукашенка ці Макей, яны ніякім чынам не ўплывае на дзейнасць сістэмы, якая па сваёй сутнасці з'яўляецца прарасейскай. Бо, як я ўжо казаў, інфармацыйная прастора беларуская, яна цалкам кантралюецца, цалкам падпарадкавана ўплывам расейскіх СМІ. Адукацыя, як я ўжо казаў, ад школы, ад садкоў да універсітэтаў, яна расейская, на расейскай мове, усе, нават беларуская гісторыя на расейскай мове, не кажу ўжо пра універсітэты і адміністрацыю. Гэта сапраўды так, ёсць гэтая праблема. На момант, спадар Павел, яшчэ пераносімся, каб падсумаваць сённяшнюю акцыю ў беларускую сталіцу. На месцы, на плошчы Незалежнасці наша карэспандэнтка Кацярына Андрэева, ёй слова.
Я нагадаю, што гэта была акцыя пратэсту, ініцыяваная Міколай Статкевічам. Яна адбылася ў Менску. Прыкладна 180 чалавек ад 180 до 200 прайшлі 6 ад Кастрычніцкай плошчы да плошчы Незалежнасці. Удалося Міколе Статкевічу пранесці гукаўзмацняльную апаратуру, гучалі беларускія песні, гучалі лозунгі «Жыве Беларусь», «Ганьба», «Верым, можам, пераможам», ды іншыя, якія паспелі стаць папулярнымі за час вясновых пратэстаў. Мікола Статкевіч сказаў, што пратэсныя настроі па-ранейшаму актуальныя і неўзабаве давядзецца пабачыць новую акцыю Менску. Сённяшняя была прысвечаная таму, каб дамагчыся адмены расійска-беларускіх вучэнняў Захад-2017. І вось людзі, якія прыйшлі сёння сюды, яны кожны прыйшлі са сваім патрабаваннем насамрэч. Хтосьці супраць падатку на дармаедаў, як і раней, хтосьці з нейкімі іншымі сваімі сацыяльнымі альбо палітычнымі патрабаваннямі. Мы сачылі за падзеяй у жывым эфіры Белсату, і ўжо цяпер удзельнікі разыходзяцца паступова. Ну і мы таксама будзем развітвацца з шаноўнымі гледачамі. Вялікі дзякуй, што былі з намі, і да сустрэчы у новых эфірах Белсату. Да пабачэння. Катерина Андреева, наша карэспандэнтка, развіталася. Акцыя афіцыйна ў сталіцы завершаная. Мікола Статкевіч, галоўны арганізатар Беларускага нацыянальнага кангрэсу, кажа пра тое, што акцыі задаволеныя і ўжо ў верасні будзе новая якасць. І калі яшчэ раз коротка падсумаваць тое, што адбылося сёння, як гэта можна акрэсліць, самае важнае? Это можна акрэсліць як рэха пратэсных настрояў 2017 году. Фактычна пратэсная хваля знікла, і зараз беларускія ўлады атрымалі яшчэ невялічкі перыяд стабільнасці. Залежыць все ад таго, як яны ягоныя выкарыстаюць, пайдуць на рэформы ці атрымаюць грошы дзеля таго, каб і надалей утрымліваць у такім даволі дэградаваным стане беларускую гаспадарку. Але той факт, што ў гэтым годзе хваля пратэстаў стала значна зарыентаваная на эканамічныя патрэбы і сацыяльныя патрэбы грамадства, сведчыць пра тое, што сітуацыя эканамічная ўраз з гэтымі палітычная ў Беларусі будзе ускладняцца. Сітуацыя будзе ускладняцца, і хіба ёсць яшчэ вельмі важны чыннік. Гэта абсалютны недавер да якіх-кольвек уладаў. У Беларусі вось таксама выказваліся тут і мінакі, і людзі, якія прыйшлі на акцыю сёння ў Менску, казалі пра гэта, што няма судоў, што чыноўнікі іх не хочуць слухаць. Лукашенко таксама не слухае людзей. Даволі доўгі працяглы час у беларускім менталітэце ўсё ж такі існавала гэтая формула, што цар добры, а баяры кепскія, то бок прэзідэнт ён добры, ён пра ўсіх клапоціцца, а чынавенства не дае магчымасці яму рабіць добрыя рэчы для грамадства. А зараз, ну ўжо не зараз, а даволі даўно, на працягу апошніх, прынамсі 5 год, адбываецца дэмантаж гэтага міфу, гэтага часткі палітычнай культуры. Узрастае недавер да самога Лукашенка, і людзі разумеюць, што вінаватыя не чынавенства, не мясцовая ўлада, а вінаваты цэнтр і прыватнасці Лукашенка, які фактычна кіруе дрэнна дзяржавай. І гэта прыводзіць перш за ўсё да таго, што Лукашенка страчвае легітымнасць, бо да недзе так 2011-2010 году прынамсі, можна сказаць, палова грамадства беларуска, бо беларускае грамадства яно моцна расколатае, падтрымлівала, магло галасаваць за яго. І тое, што мы кажам, калі былі сумленныя выбары, то Лукашенко мог бы набраць 50%. Але гэтых выбараў няма, і мы не можам зразумець і даказаць, што Лукашенко б набраў такую колькасць галасоў. Але зараз змяншаецца ягоная электаральная, рэальная электаральная база, якая вагаецца ад 20 до 30%. І гэта сур'ёзная пагроза для
для сістэмы, для персанальна для Лукашенко, але яшчэ гэтыя вось расчараваныя ў Лукашэнкі людзі, гэта не з'яўляецца электаральнай ці патэнцыяльна сацыяльнай базай для апазіцыі ці для пратэсных настрояў. Гэта людзі, якія сыходзяць ввогуле з зацікаўленасці палітычным жыццём. Александра Лукашэнкі рэйтынг падае, але ў апазіцыі не ўзрастае. Бо другі момант. Не ўзрастае, бо мы ведаем, чаму, і гэта ўжо неаднакратна казалася. Другі момант, Лукашенко ўжо пачынае спадзявацца толькі выключна на сілавы рэсурс, хаця ён і быў асноўным фактарам дзеяння, прынамсі, у перыяд палітычных падзеяў выбараў ці рэферэндума, але зараз гэтая апора на сілавы апарат становіцца фактычна відавочнай, калі наяўныя злодзеянні прадстаўнікоў сілавых структураў у дачыненні нават да грамадзянаў, міліцыянты, якія збіваюць ці забіваюць арыштаваных, гэта не трапляе, ці гэтыя служачыя сілавых структураў не трапляюць пад судовыя працэсы. І гэта больш за ўсё, безумоўна, абурае беларусаў. Вось гэтая несправядлівасць на дзяржаўным узроўні. Дзякую вам за гэтую размову. Павел Усаў, доктар паліталогіі маім гаспадарства, госцем. І гэта было адмысловае выданне на Белсаце. Мы сачылі за Днём незалежнасці альтэрнатыўным, які зрабіў Мікола Статкевіч, Беларускі нацыянальны кангрэс у цэнтры Менску. 6 з Кастрычніцкай плошчы па праспекце да плошчы незалежнасці. Усё, як пакуль, адбылося мірна і без затрыманняў. Для вас гэтыя 2 гадзіны жывога эфіру працаваў Сергей Падсасонны. Добрага, уданага выходнага сёння і заставайцеся з Белсатам, бо вас чакае і вечаровы эфір, і падсумаванне інфармацыйнага дня 21-й у аб'ектыве. Да сустрэчы ў эфірах. Почему единственное? Машина на карту максимум не забирает. Докладнее ведаем Марию Михайловну. Ну, мне заборонили, я домой не включил. Начал посудиться с ними. Нет, ну они правы, то физично у меня, а я решение за штраф. А я чувствую, что жен когда сертификатов забрали, подобается. Самой, а мы сейчас кто будет водить машину? Захожу, я уже гоняю. Я надрываюсь. Ну, я сподіваюся, що коли будемо збиратися в Єрусі, то не буде такої кампанії незалежно СМІ суперсакції, як була зараз. Або замовчування, або заклики до бойкоту, або дискредитації. Тому що коли принципу У моей? Да. Не, победитель за Белсатом. Я лепше уже буду молчать.
Белорусский парасол, твой мой парасол. Я думаю, можешь и кошелек сюда покласть. Гроши не достались. Гроши она готова. Гроши я заберу. Вот так вот. Не вся твоя пенсия. Ну и что? Это не заборонено. Погулять по своему городе. Да. Это оригинальная акция. Я долго не болею. Я не бачу уже. Не, ну были, мы стояли рядом с Тамарой. Мы пошли там. Еще далеко, да? Но это можно быть. Но это даже еще важнее. Поэтому, на самом деле, Ехали сегодня по проспекту США. Тут открыть проспект и вокруг все дело. Теперь поглядите, Минск, Беларусь, Все, Папуль, с Богом, живи! Живи! С Богом, привет! Беларусь! Живи! Да. Я не буду, я как все наши это самые. Дякую вам. Все это самое, все в сумке там, так? Где Володя с сумкой? Ты ж Вадик и Володя с сумкой. Тут легко просто отпасть, як Наташка нет. Перша трауні. Отвернулася, хопа, нема Наташи. Нет, все было сплановано, потому Ну вы тут заходили, но вас же взяли. взяли, тому що все гайцами було перекрито, але не було можливості де спинитися. Нас там медіа секунд 15 не добігли. Якраз потратили на Дашкевичський курс, як його рознесли. Ну синій, це Volkswagen, те, що з Нью-Йорку, на яким Дашкевич брали. Вітая з баба була, яка його фотографувала. Я познав її, вона от не обернулася, мабуть, з того затримання так і повністю парафоном для її. Она там до ее пошла, я там на землю повалила. Ну, а если хлопчик до меня подъехал, я ж не ведаю, когда до меня некая пошвара подходит, я не ведаю, лежу, могу злашимся, я, мабуть, у меня забить, ну что зробить? Ну, я коли он там кричит, ну, это мне кричит, мне милиция, а з якого боку я ведаю, что милиция, так мне каждый, ну, гопник, пусть скажет, можно скажет, я милиция, что мне поверите, что я.
А потім вже підійшли справжні міліціянти. ну як міліціянти? Ну міліціянтами їх на мапуці їх ніяк не назовеш. Бо міліціянт давав присягу. Ось, і там у перших же словах той же присяги, що сказано, я обязуюся там обороняти Конституцію, громадян і права громадян. І що з цього? Який він після цього? Він по трибуналу порушив свою присягу. Что я ее уже не бачу. Ну, она такая великая, что